Добрый дзень, добрай раніцы. Вітаю ўсіх. Я тут трошкі затрымаўся, катоў карміў. Ну і сам яшчэ перакусіць па дарозе паспеў. Сёння трохі можа быць дзіўна па раскладзе, у сэнсе таго, што стрым можа раптоўна абарвацца, і не таму, што тэхнічная праблема будзе, а таму, што мне патрэбна будзе раптоўна бегчы дакументы падвазіць. Ёсць такая верагоднасць. Я таму катоў карміў, ну, карацей, калі коротка, мне, магчыма, патрэбна будзе ад'ехаць і перадаць дакументы. І гэта будзе вельмі тэрмінова, і я, ну, адарвуся. А пакуль гуляем, як гуляецца, я сачу за тым, ці патрэбна мне будзе ехаць ці не. Ой, спадзяюся, ўсё будзе добра. Ну, вось. Каты пакормлены, ўсё ў парадку. Можете не хвалявацца. Каты задаволена бегаюць зараз па хаце. Самая актыўнасць пайшла. Вось. А мы працягваем Blueprints. А ў Blueprints у нас ёсць тры галоўныя пазлы, якія мы яшчэ не развязалі, скажем так. У нас ёсць шахі пад маёнткам, якія патрэбна расставіць, ну, пакоі, расставіць пакоі проста, скажем так, у хаце. Каб, ну, адказаць на, ну, па тыпу, блин, я не ведаю, неяк складана ў мяне. Карацей, патрэбна расставіць пакоі па ўсяму маёнтку, каб скласці 6 фігур шахматных. Гэтыя фігуры потым у адпаведных жа месцах трэба паставіць на тых жа самых пакоях пад нізам маёнтка. Вось, пра фігуры, пра якія я кажу, у маёнтку у розных. Так, набор лома і гемы. Няблага. І грошы забіраем. Атрымліваецца, у маёнтку час ад часу у пакоях стаяць шахматныя фігуры, і нам патрэбна сабраць 6 фігур. Гэта не супер складана, гэта не самы складаны пазл зараз насамрэч, але гэта патрабуе, ну, пэўнай удачы, таму што нам можа проста не пашчасціць, і патрэбныя пакоі могуць не выпасць. Далей яшчэ другі пазл. Сам маёнтак мае надпіс. Уся гэтая канструкцыя, усе гэтыя клетачкі, дарэчы, трэба адчыніць сабе будзе зараз гэты файлік. Так, дзе яно ў мяне было? Ёсць. Так, не трэба не спрабаваць размаўляць, калі я спрабую знайсці патрэбныя на кампе. Так. Давайте. Знойдем. Вось он. Падыдзе. Вось он будзе наш файлік. Вось. Файлік у нас захаваўся з учорашняга. Калі што, я зараз вам яго пакажу. Дзе ён там захоп? Гэта, не? Яно. Так. Можна аддаліцца трошкі. Вось, увесь маёнтак. Можна нават яго і расцягнуць яшчэ. Так. Трохі больш бачна, можна нават яшчэ больш. Так, ёсць. Глядзіце, у нас ёсць амаль усё. У нас не хапае только верхняга радка. Мелкім намалявана плюсікі, гэта адзначана, гэта я ўпэўнены, што гэта я па пэўны момант пачаў сумнявацца, што некаторыя правільна ўведзеныя. Там дзе я ўпэўнены, я паставіў плюсікі. Вітаю, Візантик. Дык вось, атрымліваецца у нас. Ёсць усе радкі, акрамя самага верхняга. Верхні нам патрэбна забрацца ў пакой, паглядзець на малюнкі, якія ў гэтым пакоі. Так. Давай, гульня. Табайся нормально. Ну. Гульня. Мы так любіць лічбу 8. Я не разумею ўвогуле, што... Ось, нарэшце. Я не вельмі разумею, што канкрэтна там напісана. Ну, то бок там кожнае слово зразумела, а агульны сэнс ніякага сэнсу няма. Дык вось, нам патрэбна знайсці ў апошнім радку вось гэтыя малюнкі.
І гэта малюнак атрымліваецца так, што левы малюнак мае, напрыклад, 4 літары, так? Правы малюнак мае на 1 літару менш, і літары, якой не хапае, ну, як бы назва прадметаў, скажем так, будзе. Літары, якой не хапае, гэтая літара і ёсць літара гэтага пакою. Такім чынам, тут у нас face, по типу твар, а то бок, як гэта, не рубашка, а вось, ну, по типу бачная, то твар, карацей, карткі, я не памятаю, як перакладаецца. Карацей, face. А тут ace, то бок туз. І ў выніку у нас атрымліваецца розніца ў 1 літару, і тут літара F. На жаль, гэта, мне падаецца, гэта было бы самае складанае, але нам падказка была на гэтую літару канкрэтна. Вось, пашчасціла. Так, мы пакуль выходзім з маёнтка, спрабуем. Зноў жа, нашыя забегі зараз залежаць ад таго, якія пакоі нам трапяць. Нам патрэбна, каб выставіць усе шахі, нам патрэбна 2 пакоі з каралём і каралевай. Гэта самыя складаныя пакоі пакуль. Караля яшчэ нармальна, а вось каралеву я нават усё яшчэ не ўпэўнены, дзе мы можам каралеву атрымаць. Ну, там ёсць 1 пакой, па-моему, якім я ведаю, што ёсць каралева. Так, сёння давайте. А, яшчэ, дарэчы, не, ёсць яшчэ адна штука. Я назваў 3 рэчы, і трэцяя рэч — гэта асноўны квест гульні — знайсці 46-й пакой у гэтым маёнтку. Гэтага мы пакуль нават не ведаем, як гэта зрабіць. Чацвёртая ёсць яшчэ рэч. Пад маёнткам ёсць, ну, калі б нам выпала тут тумб, як яна, склеп, то мы маглі бы адчыніць там у ім праходы, 2 тайных прахода. На жаль, нам патрэбны вельмі асаблівы прадмет для гэтага, і яго складана здабыць. Так, я возьму вось гэта. Металодэтэктар будзе і батарэйка. Можа быць, можа прадзяўбаць наш молат і замест молата зрабіць сабе гэтую самую, як я, запальвалку гэтую, і запальвалку схаваць у маёнтку. Молат тэоретычна можна зрабіць і пазней. Просто што зараз нам канкрэтна запальвалка патрэбна. Таму што свечкі мы просто так не запалім. Так. Што бы тут... Давайте тут тупік увогуле зробім. Трошки больш ресурсаў. Так, ёсць. Па прадметах металодэтэктар, набор адмычак і батарэйкі. Ну, добра, добра было бы, калі бы у нас воркшоп трапіў. Путенька. Бяспекі. Цэнтр. Можа, адразу эксперымент пачнем? Так, альтэрнатыва эксперыменту — гэта замерыць радыяцыю. Да, в прынцыпе, альбо распаўсюдзіць грошы па маёнтку. Такое. Давайте, короче, эксперимент. Так, нічога я не пропусціў у маёнтку. Карткавая сістэма. Налады. Гэта карткавую сістэму пакуль змянім. Будзе карысна не кожны раз так змяняць. Яна зараз, калі мы адключым карткавую сістэму, а адсюль мы гэтага, на жаль, не можам рабіць, вось, то усе дзверы адчыняцца наадварот. Так, зараз подключаемся до тэрміналу лабараторыі для эксперымента. Так, доступ. Эксперыменты могуць даваць перманентныя бонусы, таму я так зацікаўлены ў эксперыментах. На жаль, нешта ўсё яшчэ перманентных бонусаў у нас не трапляла. Так. О, ну нешта фігня поўная. Атрымай 1 ключ, 1 гем і 1 золата на выбар. Кожны раз, калі ты еш яблык. Так, краму калі выцягваеш. Як бы распаўсюдзіць грошы па маім жыцці. Ух, гэта складанае пытанне. Кожны раз, калі ты адчыняеш, альбо праходзіш дзверы бяспекі. Давайте вось гэта. Ёсць, эксперымент пачаўся. Кожны раз, калі будзем адчыняць дзвер бяспекі, то, ну, з карткай якая, мы будзем атрымліваць рандомна 1 ресурс. Так, вось гэта. Давайте вось гэты пакой выцягнем, гэта будзе больш крокаў.
на сёння. Кожны раз, калі будзем выцягваць спальню, мы будзем атрымліваць сабе дадаткова яшчэ крокі. І даволі шмат, 8 штук. Так. Тут у нас ідзем. Архівы. Архівы брутальна занадта, мне падаецца, зараз будзе. Не будзе магчымасці бачыць усе планы, а гэта, ну, праблемна. Царкву давайте. Царква яшчэ плюс-мінус збалансавана. Калі мы будзем праходзіць скрозь яе, мы будзем атрымліваць адзін, ну, наадварот, мы будзем губляць адзін залаты. І ўсё, мы просто будзем губляць адзін залаты. Так. Гасцевы пакой. Давайте гасцевы пакой. Больш спален будзе. Угу. Дадатковыя крокі. Так, тут можна... Давайте Дэн вось гэтыя. Толькі сюды я заходзіць далей не буду, я пойду назад. Замест гэтага я не буду губляць свае крокі. Вось тут у нас яшчэ ёсць. Калідор, зачынены праход. Давайте вось гэта калідор. Ключик. Казалось, дай яшчэ ключиков больше. О, і бачите, які паслухмяны, а? Больш ключиков. Так, тут. О, блин, усё ў дрэнным напрамку. Ну, усё тут закрываецца ў любым выпадку. Давайте абяром абсерваторыю. Раз такая справа. Обсерватория довольно неблагая колькость ресурсов. Опа, ключик. Так, мне только что написали. Нікуди мне не потрібно їхати з документами, все добре. Все вирішилося і так. Ну, дякую Богу. Так. У нас на сёння. О, гэты прокляты карацей забег будзе. Сузор'е Драксуса мёртвага. Больш тупікоў будзе сёння. Хоць і, ну, карацей можна забіваць. Я ўсё яшчэ буду рабіць забег, чаму бы не? Эта нататка не была чырвонай? Так, там была чырвоная нататка і надрукаваная. А надрукаваныя нататкі хлусня. Надрукаваныя чырвоныя нататкі хлусня. Вось, дзверы ў заходнім крыле з большай верагоднасцю будуць зачыненыя. Гэта хлусня. Яны такія ж зачыненыя, як і... Ну, яны аднолькавая верагоднасць. Так, ну зараз нам будуць трапляць больш тупікоў, а гэта канец, лічыце. У самым пачатку мы яшчэ атрымалі гэта, так што, ну, можна забіць. А, я про не трэба ехаць з дакументам. А, зразумеў. Не, там паведамленне ў тэлеграме было. Так, рыдлёвачка, павелічальнае шкло. Давайте яго возьмем. І, ну, в прынцыпе, і рыдлёвачку можна ўзяць з такім-то поспехам. І гемы ўжо можна ўзяць, чому бы не, правильно? Ух, так. Бассейн, гэта мы дакладна далей не пройдзем, гэта для нас тупік, гэта можа быць тупік. Давайте возьмем бассейн. Ён патэнцыйны тупік, але, на жаль, мне падаецца, зараз забег наш вельмі хутенька і скончыцца. Ага, і карткавая сістэма. Ну, ўсё, да свідос. Ну, просто няма нікуды ісці, канец маёнтка. Мікрамаёнтак у нас атрымаўся. Мы можам нешта хоць штосьці зрабіць, паспрабаваць. Давайте я одну штуку паспрабую. Мне ось усё цікава было. Раз уж такая справа, мы ўсё роўна мы не можам ні ў казино грошы прасадзіць, нічога не можам. Таму, раз уж такі мікразабег атрымаўся, то давайте пойдзем на вуліцу і праз вуліцу паспрабуем трапіць пад маёнтак і паглядзець, ці магу я падняцца наверх. Там, па ідэі, праз карткавую сістэму я толькі магу падняцца назад.
дарэчы, тут нічога нельга ўзаемадзейнічаць, не? Не. Мы зараз пад маёнткам, гэта падвал. Пры гэтым мы адчынілі сабе сакрэтны праход вось тут. Ага, гэта штука адчыняецца. Тэарэтычна, бачыце? Тут ёсць ліфт наверх. Па ідэе, калі я магу ім скарыстацца, я магу ім, ну, мне патрэбна картка, і тады я магу прызываць ліфт. Блін, як же было бы цудоўна, калі бы у нас быў бы перманентны анлок на ліфт, на гэту самую, на картку. Вось, ну, на жаль. Карацей, карткі няма, таму ліфт мы прызваць не можам, і падняцца ў сам маёнтак мы не можам. Але такое магчыма, тэарэтычна. Вось што азначала віз ды візаут. Гэта таксама падказка да маёнткавай прамовы. Так, ты маеш рацыю, дакладна. Вось, і гэта мы пад маёнткам зараз. Тут ёсць, гэта рэзервуар. Гэты рэзервуар мы можам, па ідэе, апусціць поўнасцю, калі скарыстаемся пакоем помпавым, але нам патрэбна для яго яшчэ падключыць электрычнасць, таму што не хапае энергіі, нам не хопіць куды ўсю ваду з рэзервуара, ну, выліць. Проста няма месца. З электрычнасцю там дадасца яшчэ одно дадатковае месца, куды можна напампоўваць ваду. І тады можна адсюль проста яе прыбраць поўнасцю. Вось, ёсць вось гэты пакой, але з ім усё складана. У яго ёсць усяго некалькі пазіцый. Зараз спрабую. Усяго некалькі пазіцый у яго ёсць. І, на жаль, гэтай пазіцыі не дазваляюць... Вось, гэтая пазіцыя ёсць, і можна туды яшчэ трапіць. З той пазіцыі можна таксама круціць, ну, гэты самы маёнтак. А што калі... А што? Пачакайце-ка. Я дакладна... Зараз я пракручу. Можа, я прадзяўбаўся. Мне падаецца, гэта невырашабельна. Ну, то бок, гэта нельга вырашыць, пакуль мы не прыйдзем адтуль. А адтуль, каб прыйсці, у нас ёсць на гэта нават мапа. Нам якраз таки патрэбна ў склеп трапіць. У склеп і свечкі запаліць. Тады мы адчынім сакрэтны праход і зможам трапіць у гэты пакой з іншага боку. Так, вось ты праварочваешся. А, ну так, вось, бачыце? Калі б я туды мог трапіць, калі б яно вось так, не так прайшло, а з іншага боку трохі, то я бы быў шчаслівы. На жаль, я магу трапіць толькі вось сюды. І там якраз таки мапа, по-моему, маёнткай была. Вось гэтая мапа, пра якую я казаў. Бачыце, вось мы ў гэтым 8-рачцы пакоі вялікім. Сюды вядзе калідор бакавы. Мы прайсці вось у гэтым месцы не можам, таму што там ваганетка стаіць, так што не прайсці проста. Затое з катакомб пра сакрэтныя праходы мы можам сюды трапіць. Вось. На жаль, сакрэтныя праходы патрабуюць чымсьці запальваць святло у свечак. Ладно. Добра, у прынцыпе, мы нічога не дабіліся, я проста прайшоўся па тых месцах, у якіх быў. Вяртаемся. Вельмі хутенька запароўся прабег. Забег наш. Калі атрымаецца, нам трэба трапіць у апошнія 3 літары. У нас не хапае літаральна 3 літар. Зараз гляджу. Так, у нас не хапае 3 літар і... Ну, я яго ведаю, што там напісана. Мне падабаецца, як пазлы адзін за адным пераплятаюцца, і насамрэч нам гульня спрабуе патлумачыць, што як па яе прайсці. Проста яна робіць гэта даволі невідавочна. Я шчыра трохі ўжо падстаміўся, ну, як бы вырашаць пазлы. Мне хочацца ўжо пабачыць канцоўку, і кідаць у той жа самы момант не хочацца. То я трохі закладнік зараз гэтай гульні. Мне хочацца даведацца... Мне проста хочацца пабачыць канцоўку ўжо. То бок я не жадаю там кожны міліметр гульні праверыць. Просто канцовачку даведацца, што дзе там 46-й пакой, як у яго трапіць, гэтую таямніцу разрашыць. На жаль, я зараз залежу ад выключна, ну, рандома. Напрыклад, мне патрэбна склеп сюды, каб прасунуцца далей. І яго няма. І я як бы з гэтым нічога не магу зрабіць. Давайце святыню. У нас няма ніякага таксама благословення. Пакладзем усе нашы грошы сюды. І атрымаем сабе благословення.
Так, кожны раз, калі вы выцягваеце механічны пакой, триггерыце нас бягучы эксперымент. У прынцыпе, няблага. Нам толькі патрэбна знайсці нейкі тэрмінал, каб пачаць эксперымент. Ну, вось. І ў ідэале, каб эксперымент быў з перманентнымі анлокамі. Блін, як жа я жадаю, каб у нас нарэшце... Я так разумею, мне супер пашчасціла, што... О, молот можна забраць адразу. А давайте. Давайте, ну, мы яго забіраць не будзем, мы яго адчынім. Няхай будзе. Калі што, мы яго можам узяць, калі пабачым штосьці. Так, тут прадметы на продаж, няхай будуць. І тут у нас няхай будзе царква. Нічога карыснага, так? Дарэчы, трэба было праверыць вось гэта. Тут ёсць. Маска для сна, рыдлёўка, салонка і металлдэтэктар. Дарагавата ўсё, мы зараз сабе дазволіць нічога гэтага не можам. Так, абедзенная альбо патіо. Патіо пакуль рана, нам патрэбна абедзеная. У два бакі, каб пайсці можна было. Опа, салоночка. Я не думаў, што тут прадметы ёсць. Оп, ужо нам не патрэбна салонка. Тут можна забраць што заўгодна. Давайте забярэм вось гэтыя два прадметы. Оп, абутачак яшчэ будзе. Абутак дае верагоднасць, што мы не згубім крок, калі праходзім скрозь пакой. Я так разумею, гэта яшчэ залежыць ад таго, як хутка мы рухаемся. То бок, калі мы хутка праходзім маёнтак, тады мы эканомім больш крокаў. Дворык. Давайте, на апошні наш гем мы заробім 2 гемы. Так. Рыдлёвачкі у нас няма, адчыніць нам гэта там таксама няма чым. Вяртаемся назад і ідзем у галоўную залю. Золата у нас усё роўна няма, таму не шкада праходзіць тут. Так, нам патрэбны гемы, таму возьмем один гем. А, не, блин. Няблага было бы вось гэты пакой взять. Каб мы праходзілі скрозь, ён дае крокі. Будем кожны раз праходзіць і атрымаем па 2 крокі, і гэта карысна. У доўгую гэта нам вельмі дапаможа. Блин, да што сёння такое? Давайте перавыцягваем. Во, ідэальна. І гем яшчэ атрымаем. Зноў скрыня, на жаль, не адчыню. Так. Пакой для малявання альбо абсерваторыя. Чытальная, ну блин. Абсерваторыя карысна тым, што дае зорачку. І гэта бонусы. Вось гэты пакой дасць нам магчымасць. Давайте яго, у нас больш варыянтаў адчыняецца тады. Мы можам пайсці ў нейкі бок. Нічога не ляжыць тут, не? Можам злева тады паадчыняць трохі, дадаткова пакой паўцягваць. Давайте вось гэты возьмем. Больш крокаў. Ёсць. Мы тут можам у ідэале праходы далей зарабіць сабе. Гэтыя 3 не пайдуць, яны ўсе тупікамі стануць. Прамалёўваем. Калідор і праход. Давайте просто праход наперад. Варта мне вяртацца зараз назад? Я думаю, варта. Давайте пойдем назад. Оп. І тут у нас будзе... Давайте, можна соляріум? Не, давайте вось калідор зробім. Не, тут 2 варыянты. Альбо ўзяць соляріум. Давайте соляріум возьмем. Ён чым карысны, тое, што дае рэдкія пакоі з высокай верагоднасцю. Для нашага выпадку, хутчэй за ўсё, гэта значыць, што нам трэба будзе накіравацца, ну, скажем так, сканцэнтравацца на тым, каб атрымліваць гэтыя самыя. Як же ж яны? Глава моя. Фігуры. То бок тыя фігуры, якія я казаў, нам з салярыумам значна будзе прасцей атрымаць, таму што кароль і каралева рэдкія даволі. Патрэбны рэдкія пакоі, і каб яны былі адначасова ў адным забеге, гэта, ну, даволі рэдка.
Ауч Патейто, дякую вялікі. На цивілізацію 4 отправляется D500. Бойлерная. Давайте будет бойлерная. Есть проблемка, у нас гемов нема. І грошей нема, каб набывать. В принципе... З грошамі гэта заўсёды так. Але раз з гемамі грошай няма. Якая праблема з гемамі? Тое, што мы... Калі зараз нам будуць трапляцца больш рэдкіх пакояў, а рэдкіх пакояў мы не пабачым. Давайте, оп, переключыць. Актываваць бойлер. Бойлер запрацаваў. Давайте вось сюды паспрабуем. У ідэале прамы праход атрымаць. Ага. Фу, прамога праходу не будзе. Я магу альбо планетарый паставіць, каб скончыць сабе дзень у планетарыі потым. Альбо у залю спартыўную паставіць сабе, і тады са спартыўнай заляй у мяне будзе праход наперад. Давайте вось так, праход наперад сабе зраблю. А чаму налево адразу? А, зразумеў, усё. Конечно, не дагадаўся. Так. Мы тады можам яшчэ адзін пакой скарыстаць. На выбор у нас ёсць. Ага, гема у нас няма. Блин, як жа дрэнна. Які ж дрэнны... У мяне няма гемаў, і адзіны, які магу абраць, гэта халадзільнік. А халадзільнік гэта літаральна залочыць. Я не магу атрымліваць больш ні гемаў, ні грошай за гэты дзень. Ну, гэта ўсё. Гэта прокляты забег. Ну, канец. У мяне не будзе рэсурсаў, каб прасоўвацца наперад. Блин. Ну, давайте ідзем тады. Што натыркаем, то натыркаем. Але тут ужо верагоднасць перамогі, ну, хаця бы дабрацца да поўначы далёкая. Наверное, вельмі нізкая верагоднасць. Так, абсерваторыю мы ўзяць не можам. Ну, давайте сховішча тады. Ага, сховішча. Это я не атрымліваю. Ключик толькі атрымаў. Гемы таксама немагчыма атрымаць. Блин. Ну, всё. Я бы ўжо ўвогуле здаўся просто, таму што дзень такі сабе атрымліваецца. Давайте, можа, пакой тут выцягну. Дайте, басейн не магу выцягнуць. Dark Room будзе тады. А я вельмі... Я зараз іду толькі выключна... Ё-моё. Это вельмі дрэнна. Ага, добра. У сэнсе вельмі дрэнна. А тут увогуле зачынена. О! Глядзіце, што? Я знайшоў гэтую плавільню і атаяў у ёй. Я зараз магу зноў прымаць прадметы. Гэта і добра, і дрэнна, насамрэч. Ну, як бы... Не, гэта добра. У нашым выпадку гэта толькі пазітыўны результат. Толькі ўжо позна. У мяне засталося толькі одно месца, куды я магу пайсці. Усё запаролася. Блин. Можна, канешне, капілку разбіць, але капілку я бы лепей пакінуў. Так. Молат гэта нічым нам не дапаможа. Рэчы, трэба было уважліва глядзець, можа, дзесьці можна было сцяну знайсці. О, пачакайце-ка. А што, калі мы возьмем молот і паспрабуем разбіць у гэтым пакоі што-небудзь? У пустым пакоі. Дайце-ка мне молот. Есть? Забраў? Забраў. Мы яго вернем назад на месца потым. Так ладно, нельга нідзе сцяну просто разбурыць. Ну, гульня кажа, што нельга. Я зараз праклікаю нават усё гэтае. Не, нельга.
Блин, ну ладно. А гэта зачынена. Ну і ўсё. Там зачынена, тут зачынена. Ключей у нас няма, ресурсаў няма. Малаток кладзем назад на месца і пачынаем новы забег. Канец дня. Вельмі хутенькі дзень атрымаўся. Так, вось он. Молоток. Докладно молоток? Докладно молоток. Конец дня. Пачынаем по новой. На жаль, там маразильнік такі, што аніякага... Угу. Маленькая вілла льда і... гэтага самага, і полымя. Ось такую мы пабудавалі. На жаль, там маразильнік такі, што ні халеры ў яго ў гэтай лядоўні няма. Марозіва нават не атрымаеш. Так, то бок плавільні можна... Ага, то бок атрымліваецца, калі ў нас ёсць плавільня, і мы атрымліваем халадзільнік, мы можам размарожваць сябе і замарозіць сабе ва ўдалым для нас моманце. То бок мы можам яшчэ даследаваць маёнтак, і потым спакойненька ўзяць ды і гэтае самае замарозіцца, калі ў нас усё яшчэ лепей. Цікава, калі я замарожаны, я магу карыстаць свае грошы? Ну, па тыпу, як бы, паспрабаваць тыпу імі скарыстацца. Яно будзе залічваць тады? То бок, напрыклад, можна ли зачыцерыць і пайсці ў краму і паспрабаваць што-небудзь набыць? Мне падаецца, гэта так не працуе, я, па ідэі, не магу карыстацца імі. О, бомбасховішча. Альбо гандлярны гэты... Пробка для гандлю, альбо 2 асабістых прадмета. У мяне зараз нічога няма, але прадметы для гандлю, у прынцыпе, там даволі моцна можна абменьвацца. На прадметы, якія мне рэальна могуць быць патрэбныя. Але мне патрэбна, каб пашчасціла яшчэ. Давайте паспрабуем. З гэтай цікава, што тут ёсць дынаміт. О, я зразумеў. Гэты дынаміт можна запаліць. Халера, мне патрэбна запальвалка. Мне патрэбна запальвалка. І ў ідэале на гэтым забеге. Мы можам запаліць дынаміт, і ён выбухне, і я не ведаю, што будзе далей. Штосьці будзе. Так. 2 прадмета. Блин. Не, давайте спальню. Прадметы нам хоць і патрэбныя, але гэта могуць быць не тыя прадметы. Прадметаў занадта шмат у гульні для гэтага. Кухня, обеденная заля. Кухня, давайте яна будзе. Салат шефа, за зеленые гэтые самые. За зеленые пакоі больш крокаў. За сэндвіч просто 15 крокаў, бананы 3 крокі. Окей. Дворык. Дворык цудоўная штука. Блин, трэба было паглядзець, якія яшчэ опцыі. Я нешта паспяшаўся, мне падаецца. Опа, і рыдлёвачка. Ну што, пакапаем сёння? Бульбачка. Дзе? Давай, вылазь. Нічога. Ну, добра. Не накапалі. Абсерваторыя. Абсерваторыя гемаў каштуе. Давайте вось гэта возьмем пазл і паспрабуем сабе 2 гема зарабіць. Так. Выказванне. Гемы знаходзяцца ў гэтай скрыні. Гэта можа быць як праўда, так і хлусня. Гемы ў блакітнай скрыні. Ужо 2 скрыні кажуць, што яно ў блакітнай скрыні. І гэта абсалютна бескарыснае выказванне. Гэта... Пачакайце-ка. Это выказванне абсалютна бескарыснае. Але ў нас ёсць 2 праўдзівых выказвання. Гэтая скрыня павінна была хлусіць.
Тады атрымліваецца гэтыя дзве хлусяць. Просто калі бы гэтае выказванне абсалютна бескарыснае, так? Гэта праўда. Яно абсалютна бескарыснае. І гэта праўда, і ў гэтым праблема. Я думаў, што ну мне далі просты пазл, у якім блакітнай скрыні ўсё будзе. Не. Гэта кажа праўду. А гэта значыць, што усе тры скрыні не могуць казаць праўду, якая нейкая хлусіць. Гемы ў гэтай скрыні. Калі яны дзве хлусяць, а яны могуць толькі дзве хлусіць, то тады я не ведаю, якой знаходзіцца. Я кожны раз узгадываю, як моя котка капала вазоны, таксама, пэўна, шукала скарбы. Можа, яна бульбу шукала. Знайшла, дарэчы? Так, слухайце, глядзіце, у нас ёсць адзін варыянт, у якім ўсё проста, і ўсё я занадта складана думаю, і ўсё ў блакітнай скрыні. Альбо я не ведаю тады, ў якой скрыні, таму што гэтыя скрыні хлусяць. Так, ну мы дакладна ведаем, што не ў блакітнай. Тады, калі гэтыя дзве хлусяць, то гэта дакладна не ў блакітнай. І застаецца дзве гэтыя скрыні. Давайте паспрабуем просты шлях і... Давайте паспрабуем просты. Ён хутчэй за ўсё неправільны, але як бы тады у нас 50 на 50 просто варыянт. Давайте. Усё ж такі ў блакітнай скрыні, але гэта ж не можа быць такога. Ну, гэта неправільна. Калі б тут нічога не было напісана, то тады гэта было б праўда. Дарэчы, блин, у мяне патрэбна аб'яўленні ўсе гэтыя абнавіць, якія выскокваюць, бо там уже нарэзачка выйшла даволі даўно. Давайте я яе падвыключу. Вось. А версія перакладу, мне падаецца, версія перакладу... Блин, я зразумеў. Слухайте, версія перакладу Discaism, там, по-моему, гатовая версія, якую я не выклаў, так? Дайце-ка я пераправеру. Які зараз у нас стан? Так. У нас выйшла яшчэ ў папярэднім месяцы, у нас выйшла версія 0.2.2, я не абнавіў гэтую штуку. Эх я. Пры гэтым ужо ёсць на 0.2.3, я просто хварэў, а потым адпачынкам сваім займаўся, скажем так. Ну, у мяне ўсё ж такі отпуск, я зараз спрабую адпачыць, таму што у Discaism перакладам я займаўся увесь папярэдні отпуск, вельмі жадаў сабе адпачыначка атрымаць. Вось. На 0.2.3 версію у нас уже ёсць, і там можна спакойна яе выкладваць ужо. На жаль, я просто забыўся на гэта. Так. Скрыначкі мяне спрабавалі падмануць, але нейкім чынам выцягнуў гэта. Давайте зялёны пакой возьмем. Это сакрэтны праход. Да зялёнага пакою будзе. Заўтра вы пачнеце з 2 гемамі. Гэтага пакою ніколі не было, і я бы жадаў узяць гэты пакой. Але ёсць яшчэ грінхаус, у якім можна разваліць сцяну. Складаны выбар. Узяць пакой, у якім мы ніколі не былі, альбо ўзяць пакой, у якім мы дакладна можам раздзяўбаць сцяну. Давайте возьмем пакой, дзе можна раздзяўбаць сцяну. Вось у гэтую. Дарэчы. Металл-дэтэктар. Нам толькі патрэбна знайсці шафу. І калі мы знойдзем шафу, мы можам тады прыйсці сюды і раздзяўбаць гэтую сценку. Не будзе яе ўжо больш. Так, гемаў яшчэ паднабраўся. 5-я старонка з музыкай. Нейкі ўжо метапазл. Калі ты зможаш зрабіць нейкія высновы з выказвання, скрыня карысная, хлусня не можаш, бескарысная праўда. Там атрымліваецца, яно ж ускладняецца. Кожны раз, калі мы робім любы пазл вось гэты ў пакоях, яны ускладняюцца з кожным разам. І зараз ён ужо ўвогуле ў абсурд нейкі скатваецца. Я ў прынцыпе не вельмі згодны з пазлам, то бок я правільна адказаў, я просто сказаў сабе хопіць занадта шмат думаць. Вось, усё павінна быць прасцей, і гэта апынулася праўдай. Але тады пазл не працуе. Гэта пазл схлусіў. Скажем так. Так. Гем забрали.
Ідзем яшчэ далей вось сюды. Што мы можам? Мы можам давайце вось тупік зробім сабе тут. Гэта ідэальнае месца для тупіка. Ем і ключык. Ну, штосьці. В принципе, неблага. Так, калідор зачыненым. Зачыненай скрыняй. Альбо... Блин, давайте калідор. Давайте калідор. Ну, это hallway, у сэнсе. Таму што мне патрэбны варыянты. Блин, я мог не браць яго. Я мог усё ж таки просто ўлева пайсці неяк. Не, там улева, там бібліятэка была бы. Блин. Грошыкі. Луслівы пазл. Так, у мяне, дарэчы, такое даволі часта здараецца. Я не ведаю, як у каго. Зялёныя пакоі не каштуюць нічога, каб задрафціць іх. Вось гэта возьмем. Ну, гемаў, карацей, не каштуе. Мы можем зялёныя пакоі зараз выцягваць без праблемаў увогуле. Ну і тут, у прынцыпе, больш нічога і няма. Это карысненька. У мяне такое бывае, ну, ўсё жыццё такое, карацей. Блин, і гэта канец забега. Ну ўсё, не, ну сапраўды, ўсё. Гэта канец. Я заўсёды абіраў патрэбную скрыню, і я, па-мойму, 2 разы памыліўся. Літаральна 2 разы памыліўся пасля таго, як я сказаў, што я ні разу яшчэ не памыліўся. Ось я по типу, блин, нешта я добра праходжу гэты пазл, і адразу я, карацей, 2 разы там у радок у 2 днях запарол гэтыя скрынкі. Так што не, у меня там быў момант. Это канец забега. Ну, у нас няма пакоя, які мы можам выкруціць гэта на вуліцу ніяк. Трэба было з галоўнай залі будаваць, а не адсюль. Давайте, я не ведаю, вось гэта выцягнем. Ні халеры мы сценку тую не раздзяўбем. А такая магчымасць была, Такая магчымасць. Ну, канец дня. Так? Усё зачынена. Канец маёнтка. Эх. Зялёны... Катэдж у садзе. Вось што мы пабудавалі ў гэты раз. Таму што шмат зялёных пакояў. І невялічкі домік атрымаўся. Блин. Нагадываю, што сёння ў нас скончваецца за галасаванне. Тое, што пераможа, мы будзем гуляць у гэта у пятніцу. Калі пераможа каап, а каап вельмі блізка, то я буду шукаць людзей, стрымераў, хто будзе згодны на гэты самы, на каапчык. І будзем абіраць там дзень тады. Бо у пятніцу, вядома, я буду стрыміць з раніцы. Карацей, ну, так, і калі пераможа... Я нешта не падумаў. Дайце ка мне момант. Я зараз хутенька бота абнаўлю, каб ён, калі што, мог успрыняць гэтую перамогу, бо тады, атрымліваецца, 2 гульні перамагае. Ну, я ж не буду ў пятніцу гуляць, я каап не збяру на наступны дзень. Мне патрэбна будзе знайсці яшчэ, хто гатовы. Так, вось гэта канец галасавання. Так. Зараз я зраблю одну штуку. Я трохі мадыфіцырую бота, каб ён дазволіў 2 перамогі адразу ўспрыняць. У нас называецца каап. Зараз. Ён у нас на другім месцы, правильно? Дзе ён там? Из лидеров. Назву ожидаю скопировать идеально. А где? Я не бачу списка лидеров. Ось он. Так, Unreal Tournament Cup. Ось он есть. Я сподіваюся, помилки не буде. Так. Вось. Зараз я додам. Калі пераможца у нас яшчэ можа быць вось каап, то у нас будет 2 пераможца. Павінна спрацаваць. У мяне такое было для котлеток, я просто додаў яшчэ одну.
Трэба можа нават пашырыць гэта і яшчэ больш гібкую зрабіць штуку. А ўвесь гэты час, што ты тут ходзіш, у працаўнікоў маёнтка аплачваемы отпуск, так? Гэта літаральна ён аплачваемы в отпуску іх, і гэта можна ў мэйлах прачытаць. Іх адправілі, усе працу яны скончвалі перад маім прыездам. Ім сказана было ніяк са мной не трапляць у маёнтак. Вось, пакуль я яго даследую. Гэта было правіла для іх усіх, усім ім аплачваюцца грошыкі. Так, давайте крокі возьмем. Гэтая штука дазволіць нам браць... Тут жа ніколі нічога не было, па-моему. Дзякуючы гэтаму пакою мы зараз будзем не гемы выкарыстоўваць, каб адчыніць новы пакой, а крокі. Але гэта значыць, што нам трэба лепей манажыць свае крокі і рабіць усё, каб, ну, там, спальні, напрыклад, абіраць часцей. Каб мы адпачывалі больш. Калідор. Так, давайте вось гэтую гардероб у нас няхай будзе. Малаток там застанецца. Тут у нас можа быць... О, давайте вось тут тупік таксама зробім, бо моцны бонус будзе. Яшчэ адзін дадатковы прадмет. Опа. Большая верагоднасць прадметаў. Падабаецца. Уже больш за месяц. Так. 38 дзён. Ну, так. Мы уже даволі доўга тут. І не тое, каб я вельмі хутка прасоўваўся. Давайте камісарыят. Бо мы тут можам... Во, павелічальнае шкло. Возьмем яго. Яно нам патрэбна для нашай запальвачкі. Мы зламаем сабе... Мы забяром молот, як ты сказаць, зламаем, але не ведаю чаму. А дзе? А, вось он ключик. Мы возьмем молоток, хутчэй за ўсё забудзем сабе. Так. Давайте вось гэта. Фауст увогуле круты, он там незабіваемы. Так. Не могу копать. Калідор. Калідор было бы аптымальна, таму што... Давайте калідор возьмем. Нягледзячы на вялікую колькасць крокаў, верагоднасць таго, што у нас маёнтак зноў зламаецца, яна не такая высокая. Тераса, спальня. Зеленый пакой не будуць каштаваць для того, каб іх выцягнуць. Давайте вось гэта. Ідзем у галоўны пакой. Назад. Табачкі. Я спадзяюся, ну, як бы, я разумею, гульня ёсць гульня, і гэта гульня пазл. А гэта значыць, што, ну, некаторыя рэчы, якія з звычайным сусвеце працуюць, яны працаваць больш не будуць. Ох, як дрэнна. Ну ладно, давайте вось гэтую возьмем спальню. Таму што мы будзем больш крокаў атрымліваць у выніку. Так, гемы. У нас вельмі дрэнна пакуль атрымліваецца. Калі нам не пашчасціць з двума калідорамі просто ўлева-ўправа, ну, наперад і ўправа, то мы ўсё на гэтым скончыліся. Так. Улева мы загарнуць не можам. Басейн было бы добра для... Калі пашчасціць з бойлерам. Але гемы... Не, давайте басейн. Толькі крокаў шкада. Крокаў у нас далёка не бясконца. Крокі хутка улятаюць. Так, яшчэ штосьці ёсць. Ключик. Так, два тупіка нам не падыдуць, нам нельга тупікі атрымліваць, і нам прыйдзецца вось гэта браць тады. Праход далей. Я памятаю, блин, запомніць бы, што ў шафах гэтых дзе ляжыць. По-моему, тут была ежа. А не, блин, тут не, это тут не ежа. А не, яны ўсё ж таки перамяшчаюцца. Яны перамяшчаюцца, добра. Ну, значит, не згубіў. Так, лабараторыя.
Лабараторыя яшчэ крокаў патрабую. Гэта гемаў патрабую. Давайте возьмем лабараторыю, там можна тады яшчэ будзе эксперымент зараз пачаць. Эксперимент. Что у нас? Выставить наши дайсы на 2. Так. Давайте колькасць дайсаў. Дайсы вельмі могуць нас выцягнуць. Вітаю, я збласк. Дайсы нас могуць выцягнуць, яны дазваляюць перакідваць, выкінуць іншыя пакоі, якія мы драфцем. Кожны раз, калі мы выкарыстоўваем 2 альбо больш гемаў на тое, каб выцягнуць пакой. Блін, я ж не магу выкарыстоўваць гемы. Я ж зараз крокі выкарыстоўваю. Ну давайте вось гэта, малюючыя планы, калі мы выцягваем, мы атрымліваем сабе яшчэ і дайсы. Тут же нічога больш няма, не? Не? Няма. Так, спальню я сюды ставіць не буду. Мне бы ключик. Давайте вось гэту чытальню збяром. І ўсё, ў прынцыпе. Там ключик быў. Давайте яшчэ тут адзін скарыстаем. Опа, батарэйка. Нам вельмі патрэбны гэты. Ух, як нам патрэбны, як жа ён, воркшоп. Опа, ключик яшчэ. Хоць бы воркшоп дзесьці трапіў, а? Так, спальня. Нам патрэбны крокі. Нам ужо вельмі патрэбны крокі. Спальня тым больш будзе адзіным праходам толькі на поўнач. Калі зараз нам пашчасціць увогуле, таму што нам можа не пашчасціць, і ўсе 3 варыянта будуць тупікамі. То бок яны будуць заварочваць не ў той бок, куды нам патрэбна, і ўсё. Калі ласка. Ну, блін, ну гульня, ну што за халера? Блін, тупікі. Усё тупікі. Малаток. Мы так і не забралі адтуль, таму яго не абавязкова вяртаць. Ну ўсё, гэта канец. Калі б мы знайшлі картку бяспекі, то можна было бы яшчэ нешта пакруціць. Давайте ў абсерваторыі скончым наш дзень і зоркі атрымаем сабе, і ўсё. Блин. Ну реально, нічога нельга зрабіць. Што такое? У нас некалькі дзён ужо такое. Мы халеру нейкую выцягваем. Якую цікавую спецыялізацыю ты маеш? Хімік дойлід. Хімік дойлід, архітэктар. Гэты самыя. Майстар па шахам. Яшчэ хто у нас? Мастак. Усё адразу. І вітаю, Цмок. Так, 39 дзень. У нас 2 альбо 3 дні просто так нікуди пакуль ідуць. Таму што мы нават з першай паловы маёнтка выбрацца не можам. Дойлід і ёсць архітэктар. Мне нешта камусьці пра іншае падумаў. Так. Ну, я падумаў, што дойлід гэта па тыпу не архітэктар, а як, ну, па тыпу як самого працаўніка на будоўлі. Не ведаю чаму. Як ён? Прараб, вось, я пра раба падумаў. Блін, нам не трапляе тое, што патрэбна. Так, няхай будзе гэты пакой. У ім можна будзе падпаліць дынаміт. Майстар-шахтёр. Так. Ну, калі ласка, што ў нас будзе? Можна ўзяць гемаў, можна ўзяць крокі. Давайте гемаў возьмем пакуль.
Ну, як гемаў возьмем. Калі правильно адкажу. Я, ну ж, як атрымаецца. Адна з іншых двух скрынь кажа хлусню. Гэта вельмі магчыма. Калі гэта праўда, то адна з іх, адна іншая павінна быць хлусіць. То бок, ну, гэта хутчэй за ўсё праўда. Блакітная скрыня кажа праўду. То бок, калі гэта верыць у блакітную скрыню, то і гэтыя дзве скрыні, яны абедзве кажуць праўду. Ты адчыніш гэтую скрыню і яна будзе пустая. Гэтаму хлусня. Таму што, ну, это адзіны варыянт, які я бачу. Калі гэтая скрыня кажа праўду, калі гэтая скрыня кажа праўду, то гэтыя дзве павінны хлусіць, і тады невядома, дзе знаходзяцца гемы. Хутчэй за ўсё, гэта скрыня хлусіць, у ёй знаходзяцца гемы. Оп. А што калі там у кожнай скрыні насамрэч гемы, а? І гульня такая, ну так. Ты майстар загадак, малайчына. То бок там заўсёды гема ёсць, і яны час ад часу проста іх там няма. Я такі, о, які я умны, разумны. Так, пакой для... Давайте вось гэты дэн. Гем сабе забяром адсюль. Варыянты: лабараторыя альбо сховішча. Давайте сховішча. Ну, не сховішча, а гэты склад, я не ведаю. Так, выбор даволі цікавы. Ну, хацелася б забраць прадметы якія-небудзь. Так, таму што іх можна потым абмяняць. Вось дзеля гэтага ў асноўным. Планетарыум толькі пад канец дня, насамрэч, я бы браў і ўсё, і забіў бы. Чытальня. У бібліятэцы мы не былі даволі даўно, але ў той жа момант мы выцягнулі ўжо ўсё, што там патрэбна, па-мойму. І нам няма чаго чытаць. Давайте возьмем бібліятэку проста дзеля таго, каб пераправерыць, што, ну, маю тэорыю. Плюс яшчэ тут вежа ёсць, нам вежа патрэбна. Так, бібліятэка... яно тады закрыецца. Это не вельмі прыемна. Может, царкву тады паставіць замест бібліятэкі? Давайте царкву паставім, каб калідораў... Бо мы занадта часта зараз у тупіках апынаемся. Бібліятэка... Царква там застанецца. Я зараз пайду ў галоўны ўваход. І улева яшчэ падчыняю. Спальня. Неблагі варыянт. Рукі нам патрэбны будуць. Не пашай... Вось, гем. Крама альбо тупік. Крама, калідор. Крама, калідор. Альбо, блін, усё патрэбна, насамрэч. Просто зноў жа я не жадаю сабе прадзяўбаць праходжанне зараз, яшчэ раз. А то у нас бесконцыйно ламаецца. Бібліятэка. Альбо калідор далей. Альбо крама. Краму давайте. Вось тут краму поставим. Так, маска для сна. Рыдлёўка, блин, дорага ўсё. Маска для сна. Усё добра. За гэтага грошай шкада. Давайте маску возьмем, бо крокаў ўжо даволі шмат. Апагалізм перамог. Ну так. Самы моцны вораг у гэтай гульне. Гэта лудаманія і шапагалізм да моцных ворага. Так, більярдны пакой, альбо вось гэта. Давайте вось гэта. Пакой для малявання. І што-небудзь. Чаму ў гэтым пакоі ніколі няма вось, ну, нічога? Нешта мне не шчасціць за ім. Так, у нас ёсць казино. Можна палудаманіць, але карысней абсерваторыю паставіць. І я пакуль яе заходзіць не буду, адразу ў левы яшчэ праход зраблю. Пакой бяспекі, для таго, каб у нас было больш праходаў. Давайте пакой бяспекі. Больш праходаў, богу праходаў.
Так, ці варта нам эксперимент зараз пачынаць? Можа, не варта. Так, тут бойлерная і тут... Давайте вось гэта. О, я придумаў. Усё, мы вось так і зробім. Цудоўна. Отключаем карткавую сістэму. У гаражы святло ўключаем. Ты свой самый жорсткі вораг. Ты сам сабе прагульваеш у сваём казино, і ты сам сабе плаціш за набыццё ўласных рэчаў. Ну, складанае жыццё багатага чалавека, так? Так, там дзеці скрыню я пропусціў. Ну, наўмысна хутчэй за ўсё. Давайте, не, чакайце-ка. Карткавая сістэма, вось яе трэба наладзіць. Сістэма зараз адключана. Давайте поставим зараз верагоднасць дзвярэй высокую. І калі яны офлайн, яны будуць адчынены. Такім чынам у нас атрымліваюцца ўсе дзверы карткавыя адчыненыя аўтаматам. Вось і ўсё. Так, идем далей. Гараж. Там ёсць 3 ключы. І яшчэ дадаткова у нас будзе... ключэй ад гаража няма. О, ад гаража, ад машыны няма ключэй. Добра, варыянт тады прадметы забраць. Это вельмі файна. Таксама мы можам абменьваць гэтыя прадметы. Альбо калідор сабе далей зрабіць. І калідор зрабіць, мне падаецца, самая патэнцыйна моцная штука зараз. Так. Дворык. Усё будзе тупікі. Што б мы не зрабілі, будзе тупіком. З невялічкай розніцай. Тут мы можам зарабіць гемаў. І ўсё. Альбо крокаў сабе зрабіць. Давайте крокі заробім. Яшчэ і гем выпаў. Ну, цудоўна. Больш крокаў. Так, і у нас ёсць 2 выхады яшчэ адсюль. Давайте пойдем далей. Я ж правильно иду? Обсерватория. В обсерваторию я не заходил дагэтуль. Давайте поглядим, что у нас тут есть. Ну не, ну чаму? Драксус. Клятый Драксус. Больше тупиков будет сегодня. Мне дали гемов, мне дали ключик, мне дали 2 куфора на уваходе. Ну и клятый Драксус. Еще раз так. Акрамя Драксуса... яблычкі сёння вельмі смачныя. І большая верагоднасць 4 праходаў. Дарэчы, калі карткавая сістэма адключана, як ліфт тады працуе? Ну ладно, я не буду правяраць зараз. Ось так. 2 тупіка і архівы. Архивы возьму, придется про архивы ісці. И тут яшчэ давайте тогда отчинять. Археологный план. Дворик. Давайте дворик, там проход нам вельмі потрібно. Так, есть металлодетектор. Більярдны пакой дае больш ключэй. Ключы нам спатрэбяцца. О, дзесьці штосьці ёсць. Где там? Перекай ён мне. Вось. Который на подлозе валяецца. Так, гэты пазл 8. 3 у квадраце гэта 9. Где там 9? 4 у квадраце гэта 16. И, по-моему, гэта у нас подзяліць. Надо подзяліць на 8, гэта 2. Якія архівы? Tar, zip, rar. Ну там нават не zip, 7zip. Я не ведаю. 5 склалі у квадраце 25. Мінус 20, гэта 5 буде. Опа, ключики. 1 ключик, срэбраны. Пакой з вялікай колькасцю дзвярэй будзе. Ну, няблага. Ладно.
Сховішча. І один архіваваны, які невядомы. Давайте сховішча возьмем. Это шмат грошай. Аўтаматам. До речі, тут сьогоднішня дата написана, що цікаво. Так, на жаль, гэтых самых у нас няма ад ячэек. Усё яшчэ. Кожны раз мы альбо атрымліваем альбо ключ ад ячэйкі, альбо вось гэты, ну, сховішча. Вось так прыкладна у нас кожны раз і атрымліваецца. Не, там правильная дата. Ну, по типу, не чалавечая сённяшняя дата, а унутрыгульнявая. Яна важна для пазла з гэтым самым. З сейфам. Сейф адчыняецца толькі ў пэўны час. Так. Атрымаць па ключу за кожную спальню ў вашым маёнтку. Давайте калідоры зробім. Так, это будзе у нас тупиком. А тут у нас архіваваны план. У гаражы мы святло ўключалі. Тут яшчэ больш ключэй. Давайте гараж. На жаль, ключэй ад машыны няма. І, што цікава, мы можам адчыніць зараз выхад на вуліцу, і гэта будзе вельмі танны праход назад. То бок тут усяго за 3 крокі можна выйсці з маёнтка і вярнуцца назад. І гэта нам, дарэчы, можа быць карысным зараз. Мы можем обмен паспрабаваць пообмениваться. Давайте поглядим, что за цены будут на обмен. Мне здалося, ты пра сапраўдную Дантова. Ні халеры не ведаю, як таймзоны вылічаць, мо ты з мінулага тыдня стрыміш. Ты ў запісу глядзіш. Усё ў парадку. Так, что у нас на продаж? Срэбраны ключ. Можна памяняць на ключ-картку. Нам ключ-картку ўжо не патрэбна. О, ключ. Металл-дэтектор можна абмяняць на ключ у сховішчы. Маску можна на салонку памяняць. Нам гэта патрэбна, давайте бяром. А потым гэты ключ можна на што памяняць? На купоны. Ну ладно, не, купоны халяра з імі. Я зараз, пардон, я у захапленні ад кота, які у мяне перад манітором быў. О, пайшоў укладвацца. Ну, калі уляжацца, то у вас будзе, можа, яшчэ і каток. Але ён пакуль вырашае яшчэ. Так, там зачыненая брама. І... сховішча з іншага боку. Трэба праз архівы прайсці. Давайте ідзем туды адразу. Это нічого адчыніць не магу. Металлодетектор уже не працуе, я яго абмяняў. Так, якая ячейка? Ячейка 370. 200... 370, 370. Где ты? Ось. Мат золота. Єми. Ключ. Ад чаго? Ад санктума? Добра. Лист ад Мэрі. Uncle, thank you again for all your help. I know I could never hope to repay you, but it pains me to know that I won't even have the chance to try. At any rate, I'm leaving these extra funds behind, as well as the extra passports. It would be too risky if we were searched at the border, and the money would raise too many suspicions. I think we all want a clean start anyway. I know I do, Mary. Марыя, пісьменніца, гэта яе пашпарт, і яна з'ехала. Яна з'ехала ў новую краіну. Яна збегла з сям'і. Ну, я па тыпу не збегла,
Яна ну хутчэй за ўсё за палітычнага пераследа адправілася. Чырвоны пашпарт, Пен Аріс. Так. Дата выдання 84 год. Окей. Якая Мэригольд? Так, гэта яна. Ну, гэта пісьменніца. Новае імя Джей Рибан. Слухайте, где мой нотатник? Что у меня за у нотатнику? У меня, по-моему, как раз таки не Рибан был у нотатнику. Кирк Даррен у меня был. Это не то. Не Рибан. Виталин Ревенс. Так, почекайте-ка. И что? Пропустил поведомление ушей. Еще больше коллег у день стримить. Хутко под вечеру не будет что поесть. Не поесть. Так, под вечеру не будет что поесть. Окей. Ну, як тобі сказать? Я не ведаю, чого ўсё перабіраюцца ў дзень. Я разумею Руді, які не працуе. Я здзіўлены, што Шкрэль можа ў дзень працаваць. Ну, ось. Так. А у нас... Мне падалося, гэта карткі. Ну ладно. Картак няма. Блин. Ну гэта не блага, мы атрымалі сабе вось гэта што за ключ? Адчыне адну з 8 дзвярэй. Што? Якую 8... Адну з 8 дзвярэй. Я ведаю, што ў мяне будзе 7 лістоў. Але іх павінна быць 8. Чаму 8 дзвярэй? І лічба 8 яшчэ некалькі разоў у маёнтку ўзнікала. Чаму 8? На Alien Isolation отправляется 1000. Дякую вялікі. Чаму... Так. Чаму я Паўтулова на фотаздымку ў пашпарце? Хто так дазваляе? Дык гэта іншы сусвет. У гэтым сусвеце дазваляюць. Спецыяльны ключ. Толькі срэбраны можна сюда отправить. Давайте срэбраны ключ скарыстаем. І поставім ратунду. Хоць і да халеры гэтых самых гемаў ідзе, але ратунда дазваляе літаральна пайсці куды жадаеш. Усе 4 напрамкі. Загаворкай, што ты можаш толькі адначасова выставіць, каб праход вольны быў толькі ў два бакі. Зараз мы пракруцім яшчэ далей. І вось мы зараз такім чынам управа зробім сабе ратунду. Пра 8 дзвярэй я не ведаю. У нас ёсць ключ ад 8 дзвяры. Але дзе? Дзе 8 дзвер? Мы, можа быць... Перша можам разгарнуць пакоя, дзякуючы ратундзе. Так. Тут архіваваны план, які мы не ведаем. Тут ёсць яшчэ гэтае самае, пральня. І там можна адмыць свае 88 грошай на што-небудзь яшчэ. Як наконт таго, каб яе ўзяць і калі што скарыстацца, то бо калі у нас, напрыклад, гемы будуць скончвацца, альбо ўвогуле памяняць на гемы ўсё. Ну, усе нашы грошы. Блин, альбо праход сабе зрабіць. Не, давайте праход будзе, няхай. Няхай кухня будзе. Вось, разгарнулі кухню. Ведаеце, што я яшчэ зраблю зараз? Дзесьці там была ў пачатку гэтая самая крама. Я зараз раблю 42 крокі, нам больш чым хапае, так? Я зараз вярнуся назад. На пачатку мінулага стагоддзя наогул не трэба было пашпартам валодаць, каб вандраваць. Такі геймплей з адкрытым светом страцілі. Так, так. Але і вандраваць маглі толькі тыя, хто былі дастаткова гэтыя самыя багатыя, так што... У прынцыпе, тое ж самае, што і пашпарт. Пашпарты з'явіліся ў асноўным з таго, што занадта шмат людзей пачало вандраваць. І некаторыя з іх былі ўжо не такія, блін, простыя самі па сабе. Так. Мы зараз праз вуліцу пройдзем да ўваходу ў маёнтак. Зайдзем у краму, набудзем прадметы, якія там ёсць з нашымі грашыма, гэта магчыма.
Бяром. Идем сюда. Заходим у крамы, набываем все, что там есть. Идем у обменник. О. Идем у обменной ну, это место для обмену. Так. Добре, ему набыли. Металлодетектор еще один набываем. Набываем себе рыдлевочку. Солонку. И идем, глядим, что можно обменять у этом самом на гандлевом посте. Когда люди сапсовали нам открытый сусвет. Ну, не, я не ведаю. Мне падаецца зараз падарожжа, хоць не гледзячы на пашпарт, падарожнічаць прасцей, чым раней значна. І транспарта больш, і ну розных сродкаў і ўсяго. І турызм увогуле квітнее. Так, маску можна будзе абмяняць на апавячальнае шкло. Ключ гэта можна, нам уже не патрэбна, можам яго на купоны абмяняць. Так, ключ ад санктума. Слухайте, а давайте яго на токен зараз памяняем. Это перманентны апгрейд. Праблема ў тым, што ключ ад санктума, я не ведаю, куды яго прыткнуць. Так, пачакайце, 370 мы ўжо адчынілі. Нам не патрэбна. Ключы ад машыны. Рыдлёўку можна абмяняць, не буду гэтага рабіць. Таксама можна купон гэта абмяняць на ключы для машыны. Он добрая штука. Асабіста зараз нам яшчэ грошы сэканоміць. Давайте вось гэта. На больш грошай у пачатку кожнага забега. Ну вось, на 2 грошыка больш у пачатку кожнага забега. 14. Просто я не ведаю, куды прыткнуць гэты ключ зараз. Мне падаецца, ён пакуль такі. Ну, складаненькі, карацей, будзе. Так. Ідзем зараз назад поўнасцю. Праз гараж мы зайдзем у маёнтак. І мы ідзем да кухні. На кухні набываем ўсё, што можна. У нас ёсць зараз купон, правильно я памятаю, што купон робіць? Эканоміць нам по одной карце, по одному грошику эканоміць на кожную покупку. А там будзе шмат мелкіх покупок, таму гэта ідэальны варыянт. Мне падавалася, што гэта зніжку дасць на ўсё. Так, кухня. На зялёныя пакоі дае. У нас зеленых покоев усяго один. Не будем пакуль набываць тады. Сэндвич. Набылі. Бананы. І ўсе бананы з'ядаем. Ёсць. Рокі сабе вярнулі. Ага. Тут архіўны план нейкі, які можа весці кудысьці. Альбо 8 прадметаў. 8 прадметаў абіраю. Компас. Это добра. З большай верагоднасцю у нас будуць шляхі, якія павядуць нас на поўнач. Так. Скрыня яшчэ. Ключ-карта. Якая нам, по-моему, не патрэбна, наколькі памятаю. Мы ж сістэму... Так, мы ўжо сістэму бяспекі абышлі ўсё. Ключик. Набор адмычак. Ну, няблага. Так. Вяртаемся назад у калідор. І з калідора адчыняем далей. Блин, мы можем зрабіць сабе... О, давайте возьмем великую залю. Хоть и 7 зачыненых дверей. Але... Так. Там нешта ёсць? Тут нешта ёсць? Карацей, за гэтымі двума ёсць нешта. Давайте спачатку праход сабе наперад зробім.
Набор адмычак. Не атрымалася. Лойстер 100%. Будуць праходы яшчэ ў дадатковыя 3 бакі. Нам патрэбна дабрацца да поўначы. Вось гэты 3 пакоі паглядзець. Вось у гэты і вось гэты. 3 штукі. Гэтага нам не хапае зараз. Набор адмычак адчынілі. Нават рычажком адчынім сабе ўваход у прыхожую. Толькі прыхожая нам не патрэбна зараз. Вось такі прыкалдэс. Так, тут у нас грошыкі. З-за таго, што ў мяне ёсць набор адмычак, я магу проста ў прынцыпе ўсё паспрабаваць паўзламваць. Не, это не спрацавала. Не спрацавала. Не спрацавала. Атрымалася. І тут далей... Вось он, калідор. Давайте яго. Набор адмычак. Невядомы план, які я не ведаю, што за ён, альбо вялікі гардэроб. Вялікі гардэроб за 1 гем, альбо маленькі з 3 прадметамі бясплатна. Складанае пытанне. Давайте за гем возьмем 1. Ключы. Гаманец і гем. Цудоўна. Так. Як жа было б цудоўна зараз атрымаць сабе гэты воркшоп яшчэ. Так, это тупик. Гэта дакладна будзе тупик, можна не кранаць. Блин, я не паспрабаваў. Трэба было паспрабаваць узламаць. Ключ, гемы, грошы. Добра. Секретны праходзік. Ёсць. Яшчэ мне падказвае нешта. Ось она, монетка. Ну што, на поўнач. Далей давай, калі ласка. Блин, толькі архіўны план нам можа тэарэтычна правесці наперад. Тэарэтычна. Воркшоп, вы паглядзіце, які я шчаслівы, а? Так. О, дарэчы. Тут літара О. Я думаў, што яна будзе літара О на гэтым месцы. Я зараз сабе адзначу. Я сабе, я думаў, што яна там ёсць, але, моя тэорыя была. Але гэта было не да канца ўпэўнена. Зараз я ведаю дакладна. Гэта дакладна... У нас у другім радку атрымліваецца слова count. Альбо граф, альбо палічыць. І зараз... А у нас ёсць шафа? У нас няма шафы ў гэтым забеге. Давайте пакуль нічога ствараць не будзем. Дзе я магу запаліць яшчэ свечкі гэтыя, акрамя як... Мне патрэбна. Давайте трохі пазней зробім. Я магу дынаміт падпаліць. Так. 3 пакоі і 1 архіваваны. Гэтыя 2 пакоі будуць тупіковымі. Так. Ёсць верагодна, што... Транспорт Тайкун Делюкс адправляецца 1000. Дзякуй вялікі. Дынаміт у хаце? Не ў хаце, там звонку. Давайте архівны план возьмем. Больш верагоднасць рэдкіх пакояў, добра. І тут у нас літары будуць. Новая літара будзе. Плейн... Пачакайце-ка, ёсць лямпа і ёсць самалёт. Для тых, хто не ведае, сэнс такі. Левы малюнак мае дадатковую літару. То бок, па тыпу, правае, тое, што намалявана на правым, мы дадаем 1 літару і атрымліваем левы малюнак. Вось так. Толькі тут трэба падыбраць словы, якія будуць блізкія, то бок адрозніцца толькі на 1 літару. І ў сэнсе не на замену літары, а літара павінна дадасца для левага малюнка. Альбо наадварот, па тыпу левага малюнка на 1 літару больш адымаем 1 літару і атрымліваем правы малюнок. Як вам больш падабаецца. Вось. Плейн... я не бачу пакуль.
Air. Не. У кого які ідеї є? Light. Цудовно. Дякую велике. Nevermore. Light. Это ідеальний варіант. Так, зараз я запишу себе. Это у нас 9-2. Где моя нотатка? Ось она нотатка. Блин, месца на ее не засталося амаль. Але яе тут уже не потрібно. Я зараз на бачку уже буду записывать уже листки. Капец. Так. Мне нотаток это уже набралося. Это у нас 9-2, так? 9-2. Light. Літера F. У нас тоді отримлюється там. У нас есть... блин. Давайте я пошарю вам. Пакуль на гэтым радку атрымліваецца не вельмі. Бачите? Верхні радок. Так, не то я. Зараз сам сабе згубіў. У нас атрымліваецца... Тут будзе 4 літары толькі. Гэта адзінае слово у 4 літары. Так. Трэба пацвердзіць, дарэчы, яшчэ на 5 і 4 радок. Мы 5 не можем пацвердзіць, 4 радок мы можем пацвердзіць вось тут. Трэба будзе пераправерыць, што тут літара G. Так. Пакуль што... Я не ведаю. Тут мне ў галаву нават не прыходзіць ніякага слова. На жаль, мы не праверым левае, таму мы сёння максімум, што мы адолеем, гэта вось гэты пакой. Вось тут. Ну да ладно. Идем далей. Так, треба прибрать для вас. Там, оп. Где тут что? Штосьці ёсць жа. А, вось яна, понятки. Так, і нам зараз патрэбна павелічальнае шкло з... Чым там аб'яднаць патрэбна? Металлодетектором? Так, з металлодетектором. І мы падпалім нахрен эту самую выбуховку. Ты не маеш убудаванага у АЦ Paint? У АЦ? Это что такое? Операционную систему, так? Я маю, ён захоп на яго не працуе. Вось такая херня. Ну не працуе захоп. Я спрабаваў учора, не спрацавала. То бок, ну, ён працуе, ён ёсць. Толькі ён ні халер не паказвае. Так, вось гэты пакой яшчэ. Робім. Ну, тут больше ні халеры няма. Блин, ключи апошнія сыходзяць. Блин, студыя драфта. Новы план, які перманентна дадасца нам у набор. І гэта будзе наш тупік. У прынцыпе, няблага. Я згодна. Давайте. Давайте, что у нас тут будем? Вежа. Dovecote. Это все новые планы. Вежа. Завтра вы пачнеце з аднім ключом за кожны пакой, часовы пакой, які вы выцягнулі сёння. А тыпу паляпшэнне на наступны дзень. Гэтую штуку можна паварочваць тады. Дорментарі гэта кожны раз, калі вы ў яго ўваходзіце пасля таго, як выцягнулі пакой, атрымліваеце 10 крокаў. Давайте гэтую спальню, яна не гучыць даволі моцна.
І вельмі просты эфект. Так. Ну і ўсё. Дарэчы, блин. Там можна увесці код, калі б я ведаў код. Я не ведаю яшчэ код ад гэта. Тут ёсць сейфы. Я так разумею, у маёнтку ёсць сейфы. Нам патрэбна адчыніць 8 сейфаў. Вось, альбо 7 сейфаў. Ну, у любом выпадку нам патрэбны сейфы. Але ж ад іх паролі патрэбны яшчэ. І пароляў я не ведаю. Так. Альбо ў іх ува ўсіх аднолькавы пароль. Цікава, Photoshop захоплівае, а Paint не. Вось яна ахова аўтарскага права для маляўнічых ад Microsoft. Ні халеры гэта не багі. На жаль, так, нам з кодам не. Што бяром зараз? У нас зараз ёсць чым запальваць. Так. Є ж у нас? А дзе гэты прадмет? Чаму я яго не бачу? Я ж яго стварыў. А, я яго стварыў і не забраў, я разумны. Ну добра, што не пабег адразу. Вось. Ён запальвае. У ідэале нам было бы, канешне, схаваць яго дзесьці. Ну, потым на наступны дзень. Але з шафы мы сёння не выцягнулі, так? Я не бачу яе. Шафы няма, таму гэты прадмет знікне, на жаль. Але мы можам зрабіць адную штуку з ім. Гэта ўзяць і дынаміт запаліць ім. Ідзем у гараж. Праз гараж выходзім на вуліцу, таму што гэта менш крокаў і хутчэй, то мы хутчэй рухаемся на вуліцы. Так. Давайте паглядзім, што будзе, калі... Гэта хутчэй за ўсё перманентны эфект, таксама нейкі. Опа. Падысці? Опа. Ну, вы паглядзіце. Диск з апгрейдам, нататка, яшчэ цэлая прорва залатых. Толькі грошы нам не патрэбны, вось у чым праблема. Але гэта перманентны эфект хутчэй за ўсё, і таму тут заўсёды будуць грошы. Диск трэба будзе уваткнуць там. А тут у нас Дэнни. Кристоф, here is the rest of your share, 40 gold, from the moonshine shipment we made last week. This may be the last batch for quite some time, as I feel it is no longer worth the risk, especially given Anne's continual increase in suspicion. But I do need to ask another small favor of you. Next week, when you take the Baron to town, if you can fabricate some excuse to delay your return by an hour or two, I would be much beholden to you. Карацей, у маёнтку працуе двое кантрабандыстаў спірцягі, як яно. Як жа не, муншайн. Самагонкі, карацей. Вось, яны, гэта іх хованка вось тут. І не ведаю навошта, але яны вырашылі, ну, карацей, яны вырашылі, што трэба заварочвацца, бо ўжо занадта падазрона, яны больш, ну, лепей ўжо больш не займацца гэтым. Але адну просьбу апошнюю запыт Дэнни пакінуў свайму сябру затрымацца на гадзінку альбо дзве, калі будзе адвозіць барона ў горад. Барона забілі? А што калі барона забілі? Так, маска, на ключ можна памяняць. Гэта на ключы ад машыны можна памяняць. Таксама на ключы ад машыны. Ну, гэта ўсё нам бескарысна, таму што якая розніца? У нас канец дня. Нам ключ ад машыны, набор батареек. Не. Дыск мы абменьваць не будзем. Идем на диск, отдадим, уставим у покоя и бяспеки. Так, меньше кроков мы сгубим, коли пойдем праз гаражную.
Больш важнае пытанне, ці заўсёды тут будуць бочкі самагону. Гэта важнае пытанне. Гарэлачка гэта вельмі важна. Не ведаю, праверым. Фауст іх выгнаў. Ну, можа Фауст гэта галоўны мастэрмайнд? Можа Фауст забіў гэтага самака? Блин, я подумал, что тут будет худшее, а тут ни холеры не худшее отрывается. То же самое. Ну ладно. Может Фауст галоўны забойца, а? Зараз бы казино. У нас 125 монет. Мы бы просто зашли в казино и одразу бы все гроши просадили. Эх. Так. Какой бяспекі. Гэта дыск дасць перманентны апгрейд на нейкі план. Гэта вельмі моцная штука. Бильярдный покой. На выбор. Speak easy. Вельмі... сам пазл становится простей. Вось гэта. Пакой адпачынку. Калі вы скончыце свой дзень у гэтым пакоі, то вы атрымаеце ключ-карту. І гэта ачмурэннейша. Заля для пула. Так. Дадае вялікую залю, фае і сакрэтны праход у сённяшні драфт-пул. Давайте вось гэты. Ключ-картка насамрэч моцная, каб здаяк. І калі нам будзе карысна кожны дзень скончваць у гэтым самым у гэтай зале кожны раз, таму што картка дазволіць нам на наступны дзень адразу мы можам, дарэчы, пачынаць тады дзень не з галоўнага ўвахода, можам адразу пад маёнткам пачынаць дзень і выходзіць наверх. Мы не можам быць, як мінімум мы не будзем закрыты ў першай палове маёнтка. Вось, то бок можам рэзка пайсці далей яшчэ. Плюс яшчэ і рэшту апошнюю палову маёнтка можна спакойна прайсці проста з карткай. Картка адна з самых ключавых прадметаў, і гэта вельмі добра, што яна у нас ёсць. Так, у нас жа больш няма куды ісці, так? Дакладна тупікі паўсюль. Ну, атрымліваецца, гэта ўсё на сёння, так? Канец дня. Фауста доўга не кармілі, ён усіх забіў. Але тады не зразумела, як ён ўсё яшчэ жывы. Альбо ён запужаў прыслугу маёнтка так, што яны яго ўцікара падкармліваюць, каб ён і іх не забіў. Можа быць, гэта гісторыя пра гэта? І можа быць прадказанне, якое нам паказвалі, што за намі сочаць у маёнтку, можа быць, гэта Фауст? Так, пачатак дня. Забираем грошы. Ужо 14. Все больше и больше грошей становится. Бяжым у наш дадатковы пакой. Таму што нам усё яшчэ патрэбна гэтае самае, як яно. Нам патрэбны склеп і ў ідэале мець вось гэтае шкло, якое падпалівае штукі. Блин, не выпадае. Ну, што за халера? Што б сёння ўзяць такое? Альбо крокі можна зрабіць, альбо зноў жа прадметы. Давайте прадметы. Рыдлёвачка адразу. А ты што такое? Можна выцягваць механічны план. Вы перманентна падвышаеце яго, змяняеце яго рэдкасць. О, што? Гэта што за халера? Гэта ж капец як моцна. Так, добра. Мне патрэбна, у ідэале мне бойлерную сёння выцягнуць.
Мне бойлерная патрэбна часта. Бойлерная і помпа. Мне трэба, каб яны сталі просто звычайнымі пакоямі, не рэдкімі. Камісарыят. Давайте яго. Бо тут можна будзе набыць прадметы. А нічога нармальнага, блін, не прадаецца. Вось нічога, ніводнага прадмета, блін. Алера. Обсерватория. Альбо гемы. Давайте обсерваторию возьмем. Там высокая вероятность, что будут гемы. И мы, в принципе, отрымаем больше гемов за этого. Больше 4. Ось гемы, 5 гемов отрымали. Ключик отрымали. Яблочки. И сегодня все на 50% таней. Ну, зараз можно и у краму зайти с таким. У нас хутка скончивается голосование. На первом месте Broken Sword 1. А на другие места, давайте я хутенько пробегуся по списку лидеров, где оно у меня там было. На первом месте Broken Sword 1. Будем протягивать далей гэта самае гісторыю амерыканца у Францыі, які палюе на забойцу таямнічага, які пераапранаецца ў рознае. Гэта квест. Даволі стары, але мы гуляем у ремейк. Unreal Tournament Camp на другім месцы 49500, то бок вельмі блізка. Калі ён пераможа, то аўтаматам пераможа яшчэ тое, што будзе на другім месцы, так што тут можете самі вырашаць. На камп я буду збіраць асабіста стрімераў, выказваў, па-моему, Рудзе жаданне, і можна яшчэ паглядзець, хто яшчэ што можа. Ну, можа, у кагосьці яшчэ будзе час, і я знайду, карацей, кагосьці яшчэ. Паспрабую набраць як мага больш. Вось, калі будзе недахоп, то, можа быць, гледачоў будзем яшчэ далучаць, проста з гледачамі трэба дамаўляцца яшчэ. Таксама гэта ускладняецца задача. Вось, ну, паглядзім, як пойдзе. Вось, Цивилизация 4 на 3-м месте 39 тысяч, Transport Tycoon Deluxe 36100 на 4-м месте, и на 5-м месте Devil May Cry 5 с 31 тысячу. Астрологи обвестили тыдзень шенанігансаў, колькасць бафаў падвышана 3 крат. Так, дзякуючы гэтаму самому. Тэлескоп вельмі моцная штука. Яно адразу было бачна, і чым больш зорак мы набіраем, тым больш гэтых цузор'яў мы бачым. Паспрабую Тодзі спытаць, здаецца, ён не супраць быў. Трэба пытаць. Трэба пытаць і шукаць зручны час для ўсіх. Ну, таму ён і не будзе адбывацца гэты стрым адразу. То бок мы... Як балюча, давайте вось клойстер возьмем. Таму я і не змагу яго на наступны дзень адразу арганізаваць, потому што, ну, немагчыма такое. Вось, на наступны же дзень я сумняваюся, што я знайду людзей. Так, тут толькі 2 было. Котлетки, ну, на жаль, котлетки адклаліся, таму што я хварэў. Мне патрэбна вырашаць пытанне на кухні, бо праблема з камерамі. Мне патрэбна набыць яшчэ одну камеру, каб плюс-мінус, ну, альбо неяк усталяваць яшчэ тэлефон і зрабіць зручным пераключэнне паміж сцэнамі. Я спрабаваў запісаць один раз, і мне не спадабалася зусім. Я шчыра думаю, што гэта самае, каб па Unreal будзе прасцей арганізаваць, чым котлетки. Ну, раптоўна, ну, з котлеткамі шчыра, я думаў, што гэта будзе прасцей, але гэта раптоўна складана. Вось, таму што на кап гэта ўсё яшчэ тыя ж самыя захопы, гэта тыя ж самыя гульні. Патрэбна проста людзей сабраць і, ну, гэта не проста, але ўсё яшчэ. Патрэбна сабраць людзей, патрэбна наладзіць гук, то бок стэлефанавацца з імі перад стрымом, і тады можна паспрабаваць, то бок, і ўсё. А з котлеткамі я паспрабаваў і так, і гэтак. У мяне атрымліваецца, што якасць стрыма будзе такая сабе. Ну, з тым, што я зараз маю, гэта будзе ні аб чым. Я выбачаюся, просто, ну, як бы і хацеў... Я скажу, што вам можа падавацца, што гэта добра, але гэта дрэнна. Ну, па тыпу пойдзе як-небудзь, але насамрэч там як-небудзь нават на як-небудзь трэба намаганне. Таму што самая моя праблема, ну, самая галоўная зараз праблема ў тым, што не адна камера, і яе, дзе бы я не усталяваў, вы альбо не бачыце, што я раблю рукамі, альбо вы бачыце толькі тое, што я раблю рукамі, так? А выбар адно з двух. Вы бачыце альбо агульна кухню, альбо вы бачыце толькі тое, што вось літаральна зараз на
гэтым самым, ну, не на патэльні, а вось, ну, на стале, то было бы няблага. Толькі справа ў тым, што тое, што на стале адбываецца, таксама дрэнна бачна. Мне няма куды камеру прыткнуць. Мне патрэбна набыць гэты самы такі гібкі гнуткі, як яна, карацей, ну, трымалку для тэлефона, якую можна начапіць куды заўгодна. Вось такой трымалкай я магу нешта рабіць увогуле. А так не, на жаль. GoPro набывай. Не дарагавата ли, блин, будзе для котлетак, а? Не, насамрэч, варыянт з невялічкай камеры, якая будзе са мной заўсёды, гэта самы кампрамісны варыянт быў. Вось, і гэта сапраўды разглядаецца, карацей, як магчымасць. Так, кухню давайте вось гэта возьмем. І на галоўную охоту ввогуле пойдзем. GoPro з тэлефона, а як ён будзе трымацца? Ну, па тыпу, я не уяўляю сабе, якая трымалка павінна быць, каб у вас усё не тряслося, быў баланс, то бок GoPro-шка ж яна яшчэ трошкі, па-мойму, траску прыбівае, то бок, ну, яно не трасецца так. Тэлефон трасецца шмат. І гэта угойдвае проста імгненна. Ну, там такая сабе рэч атрымліваецца. Вось. Ну, я кажу, я думаў, спачатку я думаў, я зраблю, як атрымаецца. І я сапраўды спрабую зрабіць, каб па тыпу хоць нейкай нізкай якасці стрым, хоць якой якасці стрым, таму што, ну, як бы абяцаў, ну, як бы дамова была, так? І я сам жадаю паспрабаваць. І ў выніку атрымліваецца, што гэта значна больш складаная халера, чым падавалася. Ось. А для чалавека, які яшчэ не тое, каб гатуе шмат, я нават, ну, я зрабіў прабег на запісе, я быў заняты поўнасцю котлеткамі. Я паспрабаваў размаўляць сам з сабою, пакуль я гатую. Шчыра не атрымлівалася. Ну, гуляць атрымліваецца і трындзець, а вось як бы, блин, а можа... Не, давайте архіў возьмем. Вось, гуляць і трындзець нармальна, а вось якраз такі, ну, смажыць я вельмі сканцэнтраваны на тым, што раблю. Таму што, ну, так, не самая звычная штука, якую я раблю. Зноў жа. Прывязаць і застужкі да галавы, яна ўсё суне. Вось, і тут падаецца таксама, ну, ўсё нармальна, так, але тады ракурс ненармальны. Вы же разумееце, па тыпу, тэлефон павінны нахіляцца, так? То бок, у ідэале, як яно павінна працаваць, гэта яно павінна быць не проста прыклеена да ілба, так? Яна павінна быць, камера, тэлефон павінен быў пад 90 градусаў быць прыклеены да маёй галавы. То бок, я нават з застужкай не ўсё так проста атрымліваецца. Уяві сабе, што размаўляеш з котлетамі. Ну, яшчэ, у мяне даволі нізкая кухня для мяне, я высокі хлопец. Ну, я вельмі высокі хлопец. І наша кухня вельмі нізкая для мяне. У мяне баліць спіна, калі я ну, на кухні чымсьці займаюся. Вось. І гэта яшчэ патрэбна неяк па тыпу зрабіць. Ну, для таго, каб прыгатаваць штосьці, нармальна яшчэ. Ну, па тыпу, а калі стрым, трэба адчуваць сябе камфортна. Каб я мог спакойна з вамі патрындзець, мы добра пабавілі час, і ўсім было ўсё добра, так? А тут, атрымліваецца, я нахіляюся, я напружваюся, у меня пачынае баліць спіна праз 20-30 хвілін. Ну, так, то бок, некаторы час я яшчэ магу трымацца, а потым пачынае баліць спіна. І ў выніку гэта самае. І яшчэ дадатковая праблема, гэта камера. Калі камеру паставіць проста на стол, вы будзеце бачыць проста маю задніцу, і ўсё. Таму што у мяне задніца вышэй за стол. Я, ну, па тыпу, вось так настолькі розніца. Вось такая вось праблема. І вось гэта ўсё наслаиваецца, гэта ўсё разам. Рашэнне ў мяне не тое, каб ёсць шмат, а думаю, столік спецыяльна, ну, там мне прапанаваў сябар, столік спецыяльна на кухню, дадаткова на стол, каб мне было зручней, каб я не настолькі нахіляўся. Дарэчы, я трынжу, а каты-то спяць, я ж магу вам камеру паставіць. Ты ў лялечнай хатцы жывеш ці што? Я здаравенны, разумееш? Я высокі. Ну, я вельмі высокі. Вось, для мяне ўся... Самая жудасная краіна, у якую я магу толькі паехаць, гэта Японія.
Я побачив справоздачу чела, які ростом прикладно як я. І справоздача з Японії виглядала так, що чоловіка, короче, голова билася об усьо. Ведаеце мем з котом, у якого каска з ліхтариком на голове. Вось, калі б ліхтарик замяніць на камеру, было бы ідеальна. Но гэта GoPro-шка, правильно. Так, давайте я зараз вам кота включу. Пакуль я гэтым займаюся, давайте я вам хоць нейкі краявід поставлю, а то у дзвер гляджу у упор. Давайте. Ротунда, давайте ротунду. Блин, я не могу сабе яе дазволіць. Давайте вось гэты архіўны план, які я не ведаю, што там. Нормально, вось так я пакіну пакуль, і зараз я вам... У нас ёсць пераможца. Што? У апошні момант РВДАК прасунуў транспорт Тайкун Делюкс на 10 тысяч заснайперыў у апошні момант. Я у гэты момант калупаўся з камерай і не заўважыў нават. Раптоўна будзем заўтра гуляць у транспорт Тайкун Делюкс. Добра. Перамагае ён 46 тысячамі 100. Дзякую, вялікі РВДАК. Так, дзе там мой захоп? Прылада патрэбна. Так вось, наконт краіны. Самая жудасная краіна гэта Японія, таму што там усё разлічана на людзей. Мне, у прынцыпе, у Еўропе-то, мне паўсюль, у прынцыпе, ўсё нізка. Ну, у сэнсе нізка. У сэнсе малавата, мелкавата. Так. Ну, давай телефон, захоп. Дзе там? Мне ўсё, в прынцыпе, нізкаватае. Вось, у любым месцы, у любой краіне. А тут, блин, у Японіі ўвогуле жесть будзе. Просто капзда. Так. Вось. Трымалася. Зараз я гэта ўсё на падставачку пастаўлю. Ёсць, і зараз я вам уключаю. Аватарочка вам не спатрэбіцца, пакуль катусь ёсць. Шчыра не ведаю, як наогул магчыма нешта рабіць з такімі нізкімі сталамі. А дошка для працавання у цябе хаця б высокая? Ну, не. То бок, ну, якраз таки самая асноўная праблема гэта нарызаць штосьці. То бок, калі нарызаецца, то я нахіляюся моцна, і у мяне пачынае баліць. У мяне спіна пачынае баліць, ну, яна баліць праз 20-30 хвілін дзесьці. Вось. І доўга я на кухні просто не магу працаваць. Ну, такая вось праблемка ёсць. Кухню замяніць добрая ідэя, але для гэтага патрэбна пераехаць, але кошты ў Варшаве, на жаль, на жытло такія, што, блин, хочацца і перадумваецца кожны раз. Так, давайте пазл у нас. Ну, дарэчы, у столі, ну, я спакойна магу дацягнуцца да столі. І рукамі махаць я просто так не магу. Мне патрэбна абіраць месца, дзе я не знясу лямпачкі ўсе, карацей, у хаце. Так, адно з іншых выказванняў хлусня. Гэта праўда, таму што альбо гэта хлусня можа быць. Ладно, гэта не вельмі важна насамрэч выказванне. Тут складана нешта. Калі ты заменіш слова адзін у іншых двух выказваннях з абодвума, яны будуць абодва хлуснёй. А ё-моё, складана як. Адна з іншых скрыняў мае гема. Давайте паверым у тое, што гэта кажа праўду. Каташка шафу здымаць. Так, вось гэта ўвогуле без праблем. Але нават у нас ёсць шафа, яна так зроблена, што нават я там не дастаць не магу. Мне патрэбна на стол становіцца.
Таму што яна вельмі глыбокая, яна ўбудавана ў сцяну і яна вельмі глыбокая. Там столькі месца, што мне на поўную даўжыню рукі, ну, з маімі-то рукамі, вось, і каточак можа там засесці, а ён яшчэ на верхняй паліцы, і ў выніку я павінен гэта самае на стул становіцца. Там ёсць такое месца. Як высокі чалавек высокому магу параіць артапедычны пояс, ці як ён правільна здаецца, завецца, правильно працуе, каб спіна не напружвалася. Звычайна не напружваецца. Звычайна гэта не праблема. Ну, я скажу толькі, кухня экстрэмальна нізкая. Яна па вышыні, ну, я не ведаю. Яна як бы нармальная, разумееце? Яна плюс-мінус нармальная, просто нізкаватая для мяне. Калі б яна была бы на 3-4 сантиметры вышэй, мне было бы нормально. Собраліся даўгалыя. Зато жонцы нормально, ну, па тыпу, вельмі зручная працоўная паверхня. Ёй якраз падрост. Усё карысна. Зручненька. Так. Скрынкі. Калі замяніць слова адзін на абодва, то яны будуць хлуснёй. Адна з іншых скрыней хлусня, то бок дзве іншыя скрыні хлусня. Не ведаю. Я не ведаю чаму, я думаю, гэта ў белай, я не разумею пазла зараз. Ну, реально я не ведаю. Просто інтуітыўна мне падаецца, гэта белая скрыня. Опа. Я кажу, там, можа там ва ўсіх трох скрынях па гемах, і мне кожны раз такой, о, ты, які ты малайчынка, які малайчына кожны раз разгадываеш. У двух скрынях не можа быць гемаў, так. Яны абедзве будуць хлусней, але там прамога адказа на нашае пытанне як бы і няма, то бок там пазл такі атрымаўся, што як бы яно можа быць тэарэтычна паўсюль, на мой погляд. Ну, неяк дзіўна трохі атрымліваецца. Інтуіцыя як у Сагі Андерс. Я так у школе, карацей, матэматычныя здачкі рашаў. На інтуіцыю. Не тое, каб я меў добрыя адзнакі з-за гэтага ў школе, але, ну, было. Так, давайте зробім калідор. Так, секретны праход у калідор. І акварыум зробім, давайте. Няхай будзе акварыум. Таму што ён лічыцца за ўсе пакоі, мы можам бонусы раптоўныя атрымаць. Манеткі яшчэ. Канферэнц-заля, гэта добра. Забяром яе. Тут же нічога няма, так? Нічога. І тут тупік. Тупік давайте вось гэтыя зробім. Не тое, каб тут карыснае было. Што у нас па прадметах увогуле? Вось гэта... слухайте, мне трэба актыўней карыстацца знаходзіць механічныя пакоі. Я ж магу іх як часта яны з'яўляюцца змяняць. Рыдлёўка ўвогуле ачмурэнная штука. Жадаў бы, каб яна ў мяне заўсёды была. Больш верагодна знайсці зялёныя пакоі. Няхай. Это можна адчыніць, калі ласка, ключыкі яшчэ. Ну, гэта таксама няблага. Яшчэ грошыкі. Оп. Няблага было бы вярнуцца і паспрабаваць левы бок маёнтка пачыняць. Для гэтага мне патрэбна вярнуцца на 1, потым сюды, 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 сюды і вялікую залю. Вось пакой для малявання. Рыдлёўкай можна каточкай з глыбокай шафы выграбаць. Я бы не стаў, мне шкада каточка. Ну, яму ж можна нашкодзіць, пакуль ты робіш, а ён жа будзе мітусіцца. У яго нейкай вострай херовінай тыркаюць. Ну, не. Дакладна, каточак будзе мітусіцца. Так. Калідор улева-ўправа. Давайте
Можам гімназій, ну, гэта залю гэтую зрабіць. Не, давайте перамалюем просто. Патіо. Давайте патіо. У нас будуць гемы тады. Так. Яблык. Металлодетектор. Яшчэ крокі дадатковыя. Во, вось гэтае. Мы можам змяніць яго... як гэта? Ён зараз стандартны. Мы можам зрабіць яго, каб ён быў рэгулярным. А ці патрэбны ён нам? Гэта вельмі круты... ну, вось гэтая штука, яна вельмі крутая, але... І патрэбна. Давайте будзе частым. Давайте частым. Ён можа быць карысным, таму што мы можам карткавую сістэму ім абыходзіць. Толькі нам тады пакой бяспекі патрэбны. Пакой бяспекі. Ну ладно. Няхай часта выпадаю. О, блин, там нешта ляжыць за сцяною, так? Альбо не. Не. Я нешта пропусціў так. Высокі чалавек кашмар для гледачоў кожнага тэатра. А? Чаму? Калі што, можна і OpenTTD замест арыгінальнага. OpenTTD гэта Transport Tycoon Deluxe, так? Давай-ка пагляджу увогуле. Ён даволі далёка быў, я не разлічваў, што ён пераможа так хутка, таму я яго не правяраў яшчэ. Я буду правяраць сёння. То за мной нічога не бачна. Вы бачце. Шчыра, я ведаю. На канцэртах ведаеце, якая штука? Калі я стаю на канцэрце, за мной ёсць, як ведаеце, як тень, карацей, за мной людзі не стаяць. То бок, па тыпу, і за мной заўсёды такі вакуум атрымліваецца, якая калона, карацей. А што мне, блин, рабіць? Ну, што я зраблю з гэтым? Так, Transport Tycoon Deluxe, давайте паглядзім. Transport Tycoon. Чакайце-ка. Tycoon. Ну, а яго ў стыме няма? Я ж, па-моему, яго гугліў, ён быў у стыме, не? Можа, я неправильно слово Tycoon? Tycoon. А што? Чаму я не магу знайсці яго? Інтэрнэт. Я выйшаў у інтэрнэт. Так. Transport Tycoon. Transport Tycoon Deluxe, вось он. Так. Наконт месца ў самалётах, літаральна, як мне пашчасціла, калі я... Ну, я ж у Рыгу катаўся. Я зразумеў, ён проста стары. Трэба на ГОК зайсці тады. Гэта самае. Ён жа... Гэты... Карацей, як мне пашчасціла, я ў Рыгу лётаў на выходныя. І як жа мне пашчасціла з месцамі. Я заўсёды беру, ну, калі адзін лётаю увогуле без праблемаў, проста выпадковае месца. Ну, куды запіхнуць, туды запіхнуць. Усё роўна месца не хапае. Але як скажу, самая боль, блин, гэта аўтобусы і самалёты. Мне пашчасціла, я сядзеў абодва разы з дастатковым месцам для ног. Просто ладно яшчэ, ну, такі кароткі пералёт на гадзінку, але раз'ему ўжо, без розніцы, дзе ты сядзіш. Але доўгія пераезды на аўтобусе, па тыпу на дзень, там на 2, гэта боль, я не магу вам проста перадаць. Людзі, якія невысокія, я вам зайздрошчу. Вы у аўтобусах маеце найлепшае жыццё ў параўнанні з намі. Это такая жесть. Я вам просто перадаць нават не магу. Так, Transport Tycoon. Transport Tycoon. Блин, а чаго? Ён нідзе не прадаецца? Так, у меня есть проблема. Это кіпы глебы выглядаюць, быццам іх можна боты паштурхнуць, каб усё павыкапаць. Ну так, але без... Ну, правілы пазла. Правілы пазла. Так.
Паветранае кішэне. Так, там літаральна пустэча проста. Аднойчы зробішся паспяховым стрымерам, пачнеш зарабляць $1000 у хвіліну і буду лятаць у першым класе. Справа ў тым, што ў першым класе не нашмат больш месца. Ну, па тыпу, як мінімум у звычайных самалётах, у якіх я лятаю, там, ну, я бачыў тыя месцы, там розніца не адсутнічае. Глядзіць адразу ў OpenTTD. Добра. OpenTTD. Добра, я тады праз яго пагляджу і яго буду салюваць. Там ёсць бетка, якая, дарэчы, літаральна месяц назад выйшла. Абнаўленне. Цудоўна. Гэта 15.0 бета 2. На выбор, карцей, так, ёсць бетка 15.0, якая абнавілася літаральна месяц назад. А ёсць больш сталая версія, якая, ну, такая стабільная. 14.1. Літаральна сёння трапілася навіна, што ўжо пратэставаныя кшталту стаячыя месцы ў самалёты і хутка іх будуць ставіць у самалёты на рэйсы до 2 гадзін. Ну, у прынцыпе, не блага. Я не супраць. Ну, калі цябе неяк ты будзеш апірацца аб нешта, ну, 2 гадзіны паставіць не праблема. Некалер сабе адсутнічае, ты ўпэўнены, што сапраўды першы клас бачыў? Я лётаю звычайна лоукостамі, і там першы клас. Я адзінае, што магу пабачыць, там людзі, блін, шампусік фігачаць. Вось і ўсё. Адзіны плюс, а для мяне, як бы, я не толькі п'ю і выніку, атрымліваецца, які ў мяне понт ад гэтага самага, ад першага класа. Ну, гучыць небяспечна. У прынцыпе, я думаю, як тэарэтычна, як канцэптуальна, у прынцыпе, няблага. Таму што, зноў жа, не ведаю, па Еўропе лётаць гэта 1-2 гадзіны. Ну, вы пралятаеце большасць месцаў за проста адзін пералёт, які літаральна ў маршрутку заходзіш. Просто сеў у маршрутку, праехаў і выйшаў. Ну, як бы пофіг. Так, планы прыйдзецца перавыцягнуць. І на гэта мне не хапае. У нас вельмі дрэнная раптоўна пачынаецца сітуацыя. Так, емаў не хапае. Так, ключик. Трэба у краму пайсці. Спрабаваць там. Так, гэтага мне нічога не патрэбна. Даркрум мы не бяром. Давайте перавыцягнем. Вось гэтае сховішча возьмем. Мне прасцей 2 гадзіны пешу ісці. Ну, згодныя. Хадзіць прасцей, чым ехаць. Дарэчы, дзіўна, што тут скрыня ёсць. Грошыкі. Пойдзем зараз у краму, набудзем там, чаго там ёсць. Бо грошыкаў мы накапілі. Крама жа... Так, літаральна ад увахода направо. Ну, я кажу, стаяць як слуп складана. Калі у такого стаячага месца будзе за што абапярэцца, то бок, ну, напрыклад, не ведаю, гэта будзе літаральна проста стаячая штука, на якую вы можете падаблакаціцца. То бок, ну, частку вагі перанесці. Ведаеце, зараз, ну, там у некаторых месцах робяцца такія, як нізкамейкі ў метро. Можа, бачылі. У Беларусі, можа, не. Я такога ў Беларусі не бачыў. Але это па тыпу як стаячае месца. Гэта як па тыпу як скамейка, якая вертыкальная. То бок ты як бы стаіш, але ты трохі абапёрся. Месца ты такім чынам менш значна займаеш. Калі такое месца ёсць, то у самалёце, ў прынцыпе, на 1 гадзіну, чаму бы не. Добра, OpenTTD тады я патыркаю сёння. Галоўна, каб захапілася і ўсё, і тады ўсё ў парадку. Так, тут панабываем ключы. Ямы таксама. Бананы. Пашлі ў расход. Усё, усю краму раскупілі. Так, і ідзем назад. А калі не захопіцца, ну, не, з захопам як бы ёсць запасныя варыянты, заўсёды ёсць варыянт захопа ўсяго экрана. Калі зусім не будзе захопа, а гэта было з Андрамедай, пры гэтым толькі з піранскай Андрамедай, што цікава. Нармальная Андрамеда была, не мела такой праблемы.
Вось, то ну без праблемаў. Калі і так не захопіцца, то ўжо буду прыдумваць. Я можа якую дэмку вам пакажу, гульню мелкую, якую ёсць. Раз прыйдзецца выкручвацца ўжо. Трейлеры. Блин, дакладна. Выбачаюся. Так, дайце-ка паглядзім. Я магу ўвогуле на транспорт тайкун. Транспорт тайкун Делюкс. Я сумняваюся, што там трейлер будзе. Я выбачаю. А не, ёсць для open-source варыяцыі. Што? Ёсць па тыпу сучасны? Зараз. Чакайце-ка, шукаю. Ёсць на арыгінальны, карацей. Давайте я адзін стары, карацей, трейлер зараз вам покажу. Так. Тут? Ось тут. Будзеш патрабаваць вяртання балу? Гэта так не працуе. Не, я реально, я буду рабіць усё магчымае, каб яно, ну, спрацавала. Трейлер ёсць. Ёсць трейлер. Я знайшоў, зараз будзе. Дайце мне момант. Зараз. Переключыўся на YouTube. YouTube. Захоп. Ось так? Падаецца будзе. І ось так. О, бачите? Гэта не яно? Выглядала як яно? Добра. Транспорт тайкун Делюкс. Вось гэты MS-DOS ёсць. Вось такі. Блин, гэта не так, трейлер. Трейлер. Што? Там Sci-Fi Strategy Game, ё-моё, реклама. Ну, ёсць трейлер OpenTTD. Ось такі. Во. Гэта яно? Цягнічкі будуць. Будзе шмат цягнічкоў. Кайфы. Я люблю такое. Ну, я не іранічна, я да халеры гадзін прасядзеў у больш сучаснай такой гульне. Як яна? Як же яна называецца? Transport Viewer, по-моему. Transport Viewer 2. І яна таксама такая... Літаральна тое ж самае ў ідэі. Так, захопы нормально там переключиліся мы, так? Блюпринце, добра. Яна літаральна падобна вельмі на гэта, толькі больш сучасна. Там уся гісторыя, ну так, збольшага гісторыя транспартыроўкі, толькі 3D-шная і такая, ну, прыгожанькая просто. Ну, гэта таксама прыгожая, просто піксельная, і тут хутчэй гаворка пра тое, што розніца пакаленняў. Вось. І як жа шмат часу я там згубіў.
Просто ні на што. Яна не такая супер глыбокая. Там, ну, па тыпу будуеш і будуеш сабе розныя. У цябе паляпшаюцца тэхналогіі з часам. Ты не павінен там нічога адчыняць. Але ты будуеш сваю імперію па транспартыроўцы і рэальна там распаўсюджваеш. Паляпшаюцца з-за таго, што ты транспартыроўку паляпшаеш. Паляпшаюцца гарады, ты робіш публічны транспарт, робіш развязкі для гэтых самых для цягнікоў. І вось на гэтым, карацей, там не ведаю, колькі гадзін я прасадзіў. Вось. На Broken Age адправляецца 900, дзякую вялікі. Так. У нас выхадаў усяго 2. Засталося праз веранду і калідор вось гэта. У нас ёсць і ключы, і гемы. Давайте ключик яшчэ сюды скарыстаем. Я не думаю, што вам бачна, але ў яго чамусьці вельмі ружовыя вушы зараз. Можна перагрэўся там у цяпле. Так, у нас варыянт будуар, каб адчыніць сабе далей праход, альбо пошту зараз зрабіць. Давайте будуар. Мы зможам так далей прайсці. Так, монетка. Угу. Ад сейфа у нас усё яшчэ пароля няма. Воркшоп. А у нас ёсць? Блин, мы не... Воркшоп нават не глядзячы на тое, што ёсць. У нас знешні пакой, по-мойму, не грабніца гэтая. Давайте ўсё роўна возьмем воркшоп. О, я магу змяніць яго. О, я зраблю воркшоп рэгулярным нашым. Цудоўна. Воркшоп зараз будзе рэгулярна з'яўляцца. Ён стане простым пакоем. Калімдор. Смок, я нават зачитывать не буду. Так. Рыдлёўка. Добра, не, гэта не працуе. Так. Ідем далей. Апошні ключик пайшоў. Музыкальны пакой. 2 ключы. Один малы, один вялікі. Давайте, нам ключы патрэбны. Гэта у нас што? Прызматычны ключ. Можна... Мы атрымаем план такога ж колеру, у якім пакоі мы знаходзімся. Мы зараз у блакітным пакоі. На веранду трэба будзе скарыстаць. Гэта асабісты ключ. Металлодетектор на нешта спрацоўвае. Ось. Монетка. Так, ну далей на поўнач. Калідор, мне падаецца. Калімдор у нас. Вось гэты па 4-баковы. Давайте яго. Так мы можем трошки больше пакояў ззаду адчыніць наадварот. Бальны пакой. Колькасць гемаў на 2 выставіць. Лабараторыя. Лабараторыя нам, дарэчы, не патрэбна. Так-то, глобальна яна нам реально не патрэбна ўжо. Давайте пакінем яе стандартную. Няхай яна будзе такая ж, як і звычайная. Я лепей пакой бяспекі. Ну, з таго, што ёсць протакол Blackbridge, лабараторыя ўжо не такая важная штука. А дзесьці тут было? Хаваўся металлодетектор же. Вось он, ключик. Так, пачынаем эксперымент. Колькасць дайсаў на 2 выставіць. Ліст будзе дастаўлены ў пакой. Ну, гэта ўсё херня. Давайте ліст. Колькасць дайсаў. Кожны раз, калі вы знаходзіце смецце, калі вы капаеце. Вось гэта. Няхай будзе так. Ці гэта іспанскі кальяншчык, ці Continental Warcraft.
Калимдор. Так, у нас... Во, бассейн. Я жадаю атрымаць сабе помпавую пакой. Я жадаю яго рэдкасць змяніць на вельмі, ну, часты. Ён нам патрэбны. Таму што без яго нам патрэбна ў ідэале нам бойлерную знайсці ў гэтым забеге. І гэты самы. Так. А бойлерная, яна... Я ж магу паглядзець. Так, пакоі... Вы... Бойлерная... Не бойлерная, а гэта самае. Так, бойлерная гэта блакітны пакой. А помпа таксама блакітны пакой. Давайте зараз прызматычным ключом скарыстаемся. Нам патрэбны блакітныя пакоі. Што? Не падыходзіць для... Зразумеў. Блин. Для блакітна... Для таго, каб адчыніць блакітныя пакоі, яно не падыходзіць. Пакой бяспекі. Давайте яго. І вось яго верагоднасць таксама на звычайную паставім. Пакой бяспекі дазваляе нам адразу атрымаць доступ да інтэрнету, змяніць карткі. Такім чынам я зрабіў так, што, глядзіце, я зрабіў 2 пакоі, якія дапамагаюць нам абыходзіць карткавую сістэму, зрабіў вельмі частымі, і мы можам лёгка абыходзіць потым гэтыя сістэмы. Інвентар. Так, 7 гемаў у маёнтку, 3 ключа і 3 манеткі. Яны ўсе ў канферэнц-зале павінны былі сабрацца. Так, наладыя. Верагоднасць высокая. Подтвердить. Заменить офлайн режим. Открытый. Ну все. Мы можем. У конференц-залю мы так просто не трапим. И она довольно далека. Чекайте-ка, а я не узял той покой? Я не отключил картковую систему. Яна ў пачатку засталася. Я забыўся яе отключить. Давайте вернемся зараз. Далёка. Нам трэба отключить картковую систему, бо яна зараз будзе вельмі актыўна з'яўляцца. І раз мы такая справа, мы можем яшчэ нешта зрабіць? Секретныя праходы, можна на веранду схадзіць, можна... Конференц-залю сходить яшчэ можна. Мы даволі блізка будем. Так, мы можем у конференц-залю просто зайсці по дорозе. У конференц-зале павінны былі быць сабраны ўсе прадметы, якія раскідывала по маёнтку. Ключик. Так, где мы? А чаму ключики не раскидала? Ключики павінны былі сабрацца... я можа локер гэты пакой... Не, локер пакой я адчыніў. Локера і не было. А як я так пропусціў? Я просто пробег мимо ключа тады, атрымліваецца. Не заўважыў яго. Так, выходим сюды. Далей нам патрэбна у архівы, я так разумею, так? У архівы. Две монетки згубім за праходы туды-сюды. Так. Вельмі далёка. Трэба было картковую сістэму адключаць адразу. Так. Набор адмычак у мяне няма. Тады можна забіць, у прынцыпе. Што я магу? Я магу... О, блин, я мог бы у архівы тут адсюль адразу пайсці. Блин, я там кроки лишние просто сгубил. Тут у архивах был проход. Так.
куды пойдзем? У нас ёсць 3 праходы, 4 праходы. Нам патрэбна адчыніць вось тут пакой і вось тут пакой. Давайте паспрабуем на поўнач максімальна зараз залезці, бо у нас карткавая сістэма адключана, мы можам даволі далёка хадзіць. Так. У ідэале бойлер знайсці. Эх, холера. Давайте перавыцягнем. Бойлерная, ёсць. Верагоднасць бойлераў. Зніжаем з высокай на вельмі нізкую. Яна, ну, наадварот, па тыпу, з нізкай верагоднасці на вельмі высокую верагоднасць. Бойлерная зараз будзе трапляць часцей. А бойлерная нам дапамагае электрычнасць выкарыстоўваць. Таму гэта вельмі файна. Пум-пум-пум. Зараз актывуем бойлер. Плюс бойлерная дае яшчэ праходы ў 2 бакі, так што сплошныя плюсы. Бойлерная крутая. Ён актываваўся? О, ось зараз актываваўся. Так, і нам можна наперад паспрабаваць прасунуцца. Сховішча 40 манетамі. Даркрум, які нам не вельмі патрэбны, але ў яго ёсць праход улева. І я гэтым скарыстаюся. Давайте даркруму. Мы пабачым тады літару... Так, тут святло пайшло. Я магу... Не, занадта далёка шчыток гэта. Не будзем. Прызматычны ключ. Чырвоны пакой можна адчыніць тут. Давайте. У нас выбора няма. У меня ключей больше не засталося. Не бачу, які вытягваю, таму вытягваю просто які-небудзь. Ванная. Складаненько. Блин. Гэта у нас повар. Я так разумею. По типу кук. Не, як яно. Як повар по типу по-ангельску? Ён же не кук. Альбо кук. Мне зараз дзіўна... Ён шеф. Ну, ён шеф. Пачакайце-ка. Можна... Чиф гэта вождь. Чиф і шеф. Правильно же? Чиф это вождь. Можно перекладать. Угу. Чиф-чеф. Так. Где там... Я на усялякі выпадок удакладняю. Чиф. Чиф і шеф. Чиф. Самый галоўны ў ранге. Кіраўнік племени. Так, чиф и шеф. 9-1. Чиф и шеф. Чиф и шеф. У нас атрымліваецца гэта розніца ў якую літару? У I. І тады я вам зараз уключу захоп зноў. Захоп або чаго будзе зараз, таму што там не ведаю. Не, правильно, ўсё захоп пастаўлена. Так. І гэта у нас. If we count, я думаю, гэта W тут будзе. If we count small gates, 8 gates crack, 8 saves. Я думаю, что оно будет W тут. Треба проверить.
Але нам пакуль патрэбна абысці маёнтак з іншага боку ўвогуле. Дзеля гэтага. Зачынена, блін, у мяне ключэй няма. Блін. Рукі пакрыху скончваюцца. Трэба адчыняць нейкія спальні альбо штосьці такое. Карткавая сістэма, вось яна. Блін. Можа, зараз на ключы памяняем усё. Нам грошы не патрэбны, змяняем на ключы. Адмываем грошы. Так, ключы і грошы. Ага, вось. Мы згубім 10 грошай з нашых 16 уйдзе толькі на тое, каб аперацыю выканаць. І потым памяняюцца ключы і грошы месцамі. У выніку у нас стане 6 ключэй. Нормально, падыдзе. Усё. Перасунули. О, пачакайце-ка, гэтая штука можа актывавацца? Можа гэта... Блін, цікава. Ну, на жаль, неудалае размяшчэнне. Зараз, калі бойлерная больш рэгулярная, у нас больш шансаў нешта зрабіць. Так. Вельмі далёка ісці, трэба ісці ў калідор. Крокі скончваюцца, 15 крокаў засталося. Не бачу. Перацягваем. Усё дрэнна. Давайте небачны план выцянем, таму што і так усе тупікі будуць. Локеры. Это ключы распаўсюдзіла па маёнтку. Але гэта не дапамагае мне з маімі крокамі. Усё канферэнц-зале апынулася. О, 2 яблычка. Вось. Гемы. Где монетки? Блин. Ну, ситуация все равно дрянная. Кроков мало. Просто мало. На іх усіх это не распаўсюджваецца. 8 прадметаў. Будем спадзявацца, там будзе ежа. Компас. Не. Компас не ежа. Рычаг. Рычальное шкло. Ключы. Один з іх ад сакрэтнага сада. І мапа. Мапа ў якім месцы? У 5 пазіцыі. Раз, два, три, 4, 5. Мы туды ўсё роўна ідзем. У акварыуме будзе. Так. Broken Sword 1 отправляется 900. Дякую, Великий Вячеславович. Идем. Прямо. Не прямо. Направо. Як же заблутаны у маёнтак атрымаўся лабірынт. Крокі. Я могу тут нешта аб'яднаць? Компас з батарэйкай. Электрамагніт. А давайте. Я ніколі не спрабаваў гэтай штукі. Электрамагніт, что это такое? Большая верагоднасць выцягнуць механічныя пакоі, калі мы ўцягваеце. Аўтаматычна збірае манеты і ключы, калі вы ўваходзіце ў пакой. Круто. Так. Прямой проход. Угу, тут не халеры. Механічныя пакоі, гэта вельмі карысна мне зараз. Зараз скарб адкапаць патрэбна. О, ось он. Час пачаць капаць. А дзе? Я павінен... О, ось у гэтым месцы.
Упершыню мы скарб выкапываем. За ўвесь гэты час. Адзін з згубленых куфараў гары Холлі. У ім 40 монет. Ну, у прынцыпе, не блага. Як бы. Праблема у тым, што мне гэта зараз не патрэбна. Мне бы... Калі б я ежу знайшоў, было бы карысней. Так, добра, веранда. Па-за яе выходзім. Праход наперад нам не патрэбны. Давайте ключом отчиним. Помпавы пакой мне патрэбны насамрэч. Я вось яго возьму і зніжу яго верагоднасць, каб ён часцей трапляў. Вось. Наадварот, падвышую верагоднасць, зніжу яго рэдкасць. Вось. Зараз, калі у нас помпа і гэта самае, і бойлер адначасова нізкай, ну, высокай верагоднасці, нам будзе значна прасцей гэтыя пакоі разам сумясціць. Нам іх патрэбна сумясціць, каб зрабіць пазл унізе. Так што мы зараз сабе зрабілі перманентны анлок. Вельмі важны для праходжання гульні, але на гэтым, у прынцыпе, забег наш і скончваецца. Таму што ваду мы не перавядзем. Нам патрэбна запоўніць вось гэты бак, а ён актывуецца толькі, калі працуе электрычнасць тут, у гэтым пакоі. І тады мы можам тэарэтычна альбо апусташыць фонтан, гэта наш на выбар ёсць, альбо такое, альбо апусташыць резервуар, і резервуар апусташыць вельмі важна для праходжання гульні. Ну, можа быць, не абавязкова, але выглядае як адзін з варыянтаў праходжання гульні. Так. Ну што, тады? У нас праходу больш няма? Конец забега. Ой, не то. 40-й дзень. Конец. Я дакладна нічога не магу яшчэ напаследак зрабіць. Там, пайсці паспаць у асабістым месцы, не? Мы яшчэ адзін анлок зрабілі, дарэчы, у гэты раз. Мы палепшылі сабе... не, гэта было не ў гэты раз, у папярэдні раз было. Ну ладно, конец дня. І мы даведаліся літару. О, цікава. У нас по типу атрымаўся дом-сад для шестеронак, таму што у нас шмат механічных пакояў і зялёных пакояў. Мне падабаецца гэта тэматыка. Дарэчы, я яшчэ адзін нюанс заўважыў у гульні. Калі вы збіраеце, у вас атрымліваецца нейкага пэўнага стылю маёнтак, калі вы выбіраеце новы план, у вас рознае, ну, там афармленне ёсць трошки. Бок навокал там з'яўляюцца прадметы, якія датычацца якраз такі тэматыкі вашага маёнтка. Даволі прыкалдасны момант. Калі будзе момант, я пакажу. Ну, звярну вашу увагу. Круты пазл. Адзінае ўжо, ўжо хочацца прайсці яго. Мы зараз упіраемся ў рандом. Таму што і фігур мы дастаткова не збіраем. Прикольны домик. Давайте прадметы на абмен зноў. Альбо... Не, навошта нам прадметы на абмен? Для таго, каб зрабіць шкло прасцей і можа захаваць яго ў гэтым самым, у шафе на наступны дзень. Давайте абменны пункт. І... у яго ж грошы павінны... Не, грошы разовыя былі. Блін, я думаў, грошы будуць рэгулярныя. Там же столькі грошай. А зато самагонка засталася. Так, тут можна капаць в 2 месцах. Там мы запомним. Добра. Паспрабуем запомніць. Нічога не абяцаю. Ідзем. Давайте у фонтанчик яшчэ закінем. Цікава, колькі там манет сабралося за ўвесь гэты час. Я кидаю амаль кожны дзень. Ну, калі не забываюся. Так, вось зараз маёнтак, і ён звычайны. Бачыце, у нас по типу чертежы і ўсё вось гэта. Запомнілі бакі, так? Давайте зараз вось гэта гемовый.
Самогонка скончилась на другий день. Так самогонка-то ладно, грошиков там не засталося. Там 40 монет лежало. Скрыні каля гэтай скрыні атрымаюць гемы. З-за таго, што яна блакітная, яна мае толькі аднаго суседа, і таму яна можа казаць праўду. Скрыні каля гэтай скрыні маюць гемы, і яна хлусіць, яна не можа атрымаць адразу два. То бок гэта можа быць праўда, гэта дакладна хлусня. Скрыні каля гэтай скрыні скрыні каля гэтай скрыні маюць гемы, і гэта таксама можа быць праўда. Што калі гэтая праўда, а гэта хлусня, таму што гэтая мае двух суседзяў. То бок яна ў белай. Оп. Абсерваторыя, кухня, чытальня. Давайте абсерваторыю. У чытальні, шчыра, я там не вельмі упэўнены, што нам бібліятэка ўвогуле патрэбна хоць калі. Блин, тупікі, гэта ўжо прокляты забег. Зато ўсё каштуе на 50% менш. Эх. Вось яны нашыя тупікі. Зялёныя пакоі не патрабуюць гемаў для таго, каб іх выцягваць, альбо дэн, які дазваляе ў два бакі зрабіць праходы. Будзем разлічваць, што зараз нам тупічок трапіць. Ключнік. Ключы на продаж. А давайте. Специальный ключ, набор отмычек. Давайте набор отмычек. Что за специальный ключ? Блин, я натиснул, и он накупился одразу. Алера. Ну, добре, атрымалі себе специальный ключ. Ключ от сада. То не вельмі патрэбна, насамрэч, было. Ну, ладно. А, не, пачакайце-ка, я могу яшчэ, вось, набор адмычак узяць з сабой. Ось. Всё, мне на ўсё хапіла. А можна ўсе тры скрыні адчыніць? Не, адна спроба ёсць. Мы бяром ключик спецыяльны завадны, і ён выкарыстоўваецца толькі адзін раз і захрасае ўнутры скрыні. І гэта на зусім. Веранда. Больше верагодна знайсці пакой. О, не, давайте крокі возьмем сабе. Тупікі, блин, тупікі гэта дрэнна. Але крокі нам патрэбны будуць. Давайте вось гэты пакой возьмем. 8 крокаў гэта добра. І 2 дайса яшчэ ёсць. Табак вось скрыначкі, вось я адчыніў, і ўсё. Я ключ забраць не магу, і не магу перавыкарыстаць яго ў іншай скрыні. Так што ён устаўляецца на адзін раз, і ўсё. Я павінен з першага раза здагадацца. Ну, альбо на наступны дзень. Так. Блин, гэта 3 гема каштуе. 40 залатых просто можна было бы ўзяць. У прынцыпе, на самом пачатку гэта вельмі неблагі пачатак. Давайте возьмем, што мы можам. Да, нам патрэбны калідоры, мы закрываць свае праходы не можам вельмі дазволіць. Тому праход. Давайте ў гэты раз возьмем бібліятэку. Ну і гэта чытальня, але я перарабіў яе ў чытальню, якая вядзе да бібліятэкі. Яна заўсёды тут будзе ў выбары. Угу. Так. Библиотека. Давайте в библиотеку зайдем. А нельга кожну взять по трасці? Не-не-не. Не працуе так. Хацелася б. Нельга. Новая подказка. Давайте возьмем. Мы так и не доглядели. Гэта адзіная кніга, якую мы нормально не доглядели. Нам павелічэльнае шкло патрэбна для того, каб разгледзець. Там мелкія... Я ўпэўнен, там ёсць сакрэты. Так. Усё будзе тупікі. Давайте больше рэдкія пакоі няхай выпадаюць. Пусцей. Опа, гемчыкі. Капаць я не магу, і ўсё. Заказали книгу на завтра. Ну, на наступный раз, когда мы библиотеку вытягнем.
Я спадзяюся, ў гэты момант у меня будзе павелічальная школа. І гэта канец забега. А, я магу яшчэ перавыцягнуць. Так. Драфтинг студыё. Вось, студыя драфта, і я магу выцягнуць сабе яшчэ новы пакой атрымаць. Вестибюль. Часовая вежа. Давайте вестибюль. Няхай. А, ён каштуе 2 гема. Будзе каштаваць 2 гема. Ты каштуеш нічога. Давайте вось гэты возьмем. Ён нічога не каштуе, і яго, калі мы яго выцягваем, то мы можам у гэты момант пераварочваць усе пакоі. Гэта добра. Пакой бяспекі. Это адзіны варыянт, які нам насамрэч падыдзе, таму што інакш мы ў тупікі трапляем. Ну, з тым, як я актыўна выкарыстоўваю гемы, каб хоць трохі прасунуцца ў гэты дзень, то мне падаецца, гэта будзе зараз канец. Я зараз, ну, гэта былі апошнія гемы. Дарэчы, ключы можна пайсці набыць яшчэ. Падаецца. Эксперыменты сэнсу цягнуць няма. Ну, давайте пойдем сюда. Дворык. Няма гемаў. Альбо вось стадія, якая тупіковая. Ратунда. Ратунда 3 гема патрабуе. Ды што ж ты будзеш рабіць? Не, гэта ўсё, это проклята. Кожны раз, калі гэты тупіковы з'яўляецца, гэта кабзда. Архівы. Адзіныя, як можна прасунуцца наперад. Я реально карыстаюся просто чым-небудзь, каб прасунуцца наперад. Одна дверь у нас есть. Згубіць палову наших крокаў. А чому реально так? Вось такія выборы у нас есть. Две спальни, давайте их. Кроки вернем назад. И бананчик еще. Глядите, Фауст. Фауст і як. Все нормально. Я бачу, заглядите, які задоволені, а? Чим ти займешся? Знову водою поп'єш? Попій водички. Треба попити водички. Возьму водички. Фауст правильно каже. Угу. Что расскажешь? Пошел своими хомячими справами займаться. Знову за водою? Не? Что там? Фауст? Все в порядку? Покрутить коло важно. Покрутить коло важно. Весело яка, а? Где Люцик? Сбег? Пересунулся. Давайте я... О, там Фрей есть. Давайте я вам... Фрей переключу. Я, блин, я на там уже не бачно вам буде. Я поспробую, але нічого не обіцяю зараз. Я думаю, я її розбудив і... Як це не сподобається. Я трошки розбудив, я її розворушив, на жаль. Сподіваюся, я не розбудив її настільки, щоб вона не збігла просто. Яна не вельмі любіць камеры. Яна не падазрона ставіцца да тэлефонаў. Таму яе звычайна я на камеру і не лаўлю, таму што яе складана злавіць. Ты як бы... Яна проста бярэ і звалівае звычайна.
Спадзяюся, зараз яе гэта не вельмі моцна турбуе, і яна не збяжыць. Праблема якая? Тэлефон прыходзіцца ставіць на франтальную камеру, бо падстаўка, якой я карыстаюся, яна як бы не дазваляе нахіляцца наперад камеры, як бы, ну, карацей. Не атрымаецца. Не, пачакайце-ка, у меня ёсць ідэя. Можа разгарнуць на 180 телефон і вось так паставіць. Блин, там складана будзе, але можна. Слухайте, давайте я, може, паспрабую. У наступны раз паспрабую камеру у адваротны бок. Просто зараз яна бачыць сама сябе, то бок калі яна рухаецца, яна бачыць на гэтым самым, што яна рухаецца. Вось, і гэта можа яшчэ дадаткова раздражняць. Так, ключа у нас няма. Тут у нас мы рычажок можем пацягнуць, які не вельмі абавязковы. Так. Калідор. Яшчэ наперад. Мы вельмі дрэнныя выбары робім кожны раз. Таму што літаральна просто у нас не хапае ўсяго. Ратунда адзіны варыянт, які бы нам падышоў, але яна недаступная. І тады атрымліваецца архіўны план, які мы не бачым. У нас альтэрнатыва тут. Які тупіко. Што ты такое? Тэлескоп. Атрымліваеце дадатковы эфект кожнага сузор'я, які вы бачыце у тэлескопе. По другому колу можна атрымаць іх? Тэлескоп просто ўпершыню трапляе нам. Но застаўся толькі адзін праход, і гэта хутчэй за ўсё канец забега будзе. Ну адзін праход, у нас яго не засталася. Блин, як жа абсерваторыя можа зламаць яшчэ і праходжанне, Давайте зайдзем у абсерваторыю, хоць праверу тэлескоп гэта. Я толькі не ўпэўнены, як можна карыстацца тэлескопам, калі ты карыстаешся тэлескопам. Гэта як... Ось сюды. Опа. Вось он. Тэлескоп. І мы другі раз можам... Пачакайце-ка, але калі зніжка спрацоўвае 2 разы. Цікава зараз, пачакайце-ка, гэта падвойны эфект. О, тут, дарэчы, можна яшчэ адчыніць. Абсолютно бессэнсоўна. Ну, амаль бессэнсоўна, грушкі. Кошт, мне падаецца, не знізіўся. Ну, ён знізіўся толькі адзін раз, правильно? Я просто падумаў, можа быць па тыпу... Кошт знізіўся на 50%, і ён знізіўся яшчэ другі раз на 50%. На жаль, не. Так. Ключиков я набраўся, а сэнсах? Ніякага. Пачакайце-ка. Можа, не канец яшчэ. Яшчэ пакруцімся. Пачакайце-ка, што? Тэлескоп яшчэ раз? Не, нельга. У нас же ёсць гандлёвы гэты... Як ён? Пост? Трейдинг пост? І мы можам паспрабаваць нешта абмяняць. Так, секретны ключ. Прызматычны ключ. Гэта на дайсы, гэта на салонку. Тэлескоп на half-pass, гэта whole-pass. Гэта нешта там з калідорамі, карацей. Ключ-карта. Мы можам атрымаць ключ-карту. Усё яшчэ не скончылі пакуль. Прызматычны ключ. Давайте на прызматычны ключ заменім. Гэта добрая ідэя. Это ўсё фігня. Так. Тэлескоп можна таксама яго прыбраць, ён уже не патрэбны. Заменяем. Вось, усё. Я поабменьваўся. Мы атрымалі зноў гэтую самую штуку, якая змяняе рэдкасць прадметаў. Ключ гэты гаечны.
Только все равно я хутчэй все далёка не пройду, потому что я просто упруся у выбор, хреновы выбор з некалькіх пакояў наперадзе і ўсё. Таму надзея такая сабе насамрэч. Яна ёсць, але мелкая вельмі. Зараз працуючая картка. Dark Room. Это адзіны план, які можа прывесці нас кудысьці. Альбо вось гэта, якая вядзе невядома куды. Давайте гэта самае. Dark Room. Оп, пачакайце-ка. Мне нешта ў дзверы тэлефон званяць. Зараз буду.
Гэта вітаю. Гэта не Фауст, гэта прыехала мяса для катоў. Яно, ну, я ўжо расказваў. А ты зараз на натуральным корме, то бок, ну, самі гатуем. Вось. І прыходзіцца даставляць мяса, ну, дадаткова спецыяльна для іх. І вось оно якраз такі мяса на іх наступныя там некаторы час на тыдзень, там на 10 дзён, 10, по-моему. Вось, і гэта вось порцыя, яна прыехала, і трэба будзе яшчэ практаваць, свежае мяса прыехала. І вяртаемся да блюпрынца. Я думаю, я хутка буду ўжо скончваць. Можа быць, гэты забег у нас абламаваны, мне падаецца, ён ужо ўсё, так? Мы яшчэ невядома, што зараз выцягнем, можа зможам прасунуцца далей. Маразільнік. Ну, ў прынцыпе, шчыра, гэта вельмі неблагой канчатак гэтых самых забега. Ну, атрымліваецца, у нас замарозілася 2 гема і 7, 1 гем і 7 залатых. То, ў прынцыпе, вельмі файна. На жаль, мы не змаглі скарыстацца вось гэтай штукай, каб нейкіх эфектаў яшчэ сабе атрымаць. Ну да ладно, гэта не канец сусвета. Давайте тады на гэтым будзем скончваць. Я буду перадаваць вас далей. Заўтра мы зараз займуся якраз Тайкун Делюксам і закіну яшчэ стрымы. Я за гэты тыдзень ніводнага стрыма не закінуў на YouTube. Вось, трэба закінуць іх. Гэтым займуся зараз. А я вам жадаю добрага дня. Мы побачымся з вами заўтра. І да пабачэння. Заўтра у нас нагадваюць Тайкун Делюкс, і мы яшчэ транспарт Тайкун Делюкс, і мы яшчэ паспрабуем, мы пакруцім рулетку. Будзем вызначаць, во што мы будзем гуляцца ў аўторак. Так, гляджу, хто у нас на Твічы. На Твічы у нас зараз ёсць Рудзі, Шаграэль, Максим, Дед Максим і Лілзорка. Ух, колькі нас, а? Каго ж у вас паслаць-то? Рудзі вы і так ведаеце, учора да яго хадзілі, ён працягвае Стэнлі Пэрабл, хацелася б да яго завітаць, але хочацца дзіўна займаецца. Так, я просто звычайна, калі ёсць выбар, я закидываю усім па чарзе, каб вы да ўсіх заходзілі. Давайте я сёння пойдзем да Деда Максима. Што ён яшчэ раз чым ён займаецца? The Long Dark. Так, давайте пойдзем да Деда Максима, а я шатаут зраблю на Шаграэля. Шаграэль, нижнее подкресление, бай. І я ж не могу, по-моему, шатаутаў шмат рабіць, так? Я могу другі яшчэ шатаут кінуць? По-моему, мне абмежаванне по типу 1 шатаут у пэўны час. Да Лілзоркі яшчэ шатаут зраблю. Лілзорка. Ну так, затрымка на 2 хвіліны. Ну добра, Шаграэлю шатаут зрабіў, пойдзем да Деда Максима. Калі жадаеце, завітвайце да Рудзі. Я думаю, Рудзі вы ведаеце, калі жадаеце да яго. Вось, а мы паляцім да Деда Максима у The Long Dark. Ён там выжывае ў холадзе. Так, а чаму ён... А у мяне няма Деда Максима чамусьці? Што, ён скончыў ужо? Дайце-ка я старонку аднаўлю. Мне падаецца, Дед Максим альбо скончыў? Так, Дед Максим скончыў. Добра. Пум-пум-пум. Давайте да Шаграэля тады. Так, где там у нас? Шаграэль тады у нас будет. Чакайце-ка. Ён там фільмы нешта глядзіць. Блин, я бы хотел вас на гульню переключить. Пожадана нейкую ходилку. Блин, у Руди идеальная гульня насамрэч. Давайте до Руди пойдем уже. Я тут хістаўся, давайте до Руди пойдем. Там якраз падыходзячы по тэмпу гульня. Полетели до яго.